Распавядзіце, як у вас справы агулам. Мы абмеркавалі самае важнае, а А як я вы вось не агулам? буду распавядаць, таму Ось што хай Эмілія распавядае, таму што нам такіх гыкаў насувалі за тое, што мы з табой апошні раз дваіх былі. А што, удвая? Удвох. Так. Нічога там такога не было, але тым, хто пра мяне клапаціўся, канешне, дзякуй. Ну, канешне, гэта больш прыемна, чым напісалі б няма Эміліі, ну і дзякуй Богу. Мне ўжо Вось. там Але пісалі, сёння будуць- што згнабілі дзяўчыну, всё, сапсавалі падкаст. Але сёння будуць вершы, таму мы не ведаем, як пасля гэтага слухачы адрэагуюць, можа, скажуць, што? Я табе скажу, Эмілія, што ёсць такі адзін падкаст, ён, правда, па-руску, і там вядучыя спяваюць песні, якія піша штучны інтэлект. І гэта цікава, але ўсё роўна слухачы ўсё яшчэ ёсць, таму агулам Феномен. Але яны прыгожа спяваюць, ці як Яны- умеюць? па-рознаму спяваюць. Крынжова. Я таксама ведаю гэты падкаст. Гэта крынж. Клас. Гэта ведаеце, як ва Вроцлаве ёсць караоке-бар, і ён, па-моему, неяк так і называецца, вось найгоршы караоке-бар з той у тым сэнсе, што туды прыходзяць людзі, которые не умеюць спяваць, таму што звычайна ж у караоке спяваюць людзі, которые умеюць гэта рабіць, ну, прынамсі, да нейкай гадзіны, там, 11, пасля 11 ўжо, ладно, 23. А такі бар, вось, як бы, калі ласка, усе спяваюць, Слухай, не ведаю, ты нейкія элітарныя караоке наведуеш, бо ў маёй маладосці у караоке ўсе умелі пець пасля першай бутэлькі, ведаеш? Там ужо ўсе былі прафесійныя спевакі. Ну, але гэты падкаст, ён як бы не пра гэта, там усе на цвярозу спяваюць, як умеюць. Ну, Там- так. Класна, а вы скіньце мне, ласка, потым спасылку, заінтрыгавалі. Добра. Добра, Лёша, ты ведаш, у яго ёсць некалькі. Добра, тады Што ідэя ты з вершамі, можа, не такая кепская. Калі ты іх не будзеш спяваць. Ладно, карацей, папярэдні выпуск... Ты не ведаеш, як я спяваю яшчэ. А як я спяваю пасля першай бутэлькі, ты таксама не ведаеш. Напішыце ў каментарах, туды я зразумеў, што гэта за падкаст, мне просто цікава. Ладно, всё. Можа, там людзі заўсёды пралістваюць такі, ну ладно. Так, карацей, як справы агулам, все добра, я так разумею. Падкаст папярэдні перажылі, значит, тады я распавяду, як у мяне справы, бо мне што распавесці. Я ў суботу хадзіў на хакатон. Канешне ж, AI-хакатон, зразумела, якія цяпер яшчэ хакатоны. І мы там рабілі цікавую штуку. Хакатон называўся Power of Europe. Это моц Европы. І сэнс быў такі, што трэба было нешта зрабіць, але як мага больш выкарыстоўваць еўрапейскія тэхналогіі. Ледь не сказаў беларускія тэхналогіі. Еўрапейскія тэхналогіі. Ну, таксама Напрыклад. еўрапейскія з нейкага Ну, так. пункту гледжання. Напрыклад, Mistral AI, так, вядомая французская LLM. Напрыклад, ёсць, як аказалася, ёсць воблака, якое можна... Я спрабую Таксама французская, так? Так, Mistral. французская таксама, так. Не, там ёсць іншае воблака, называецца Нёбіус? вельмі дзіўна. Не, оно называецца Коеб. Гэта вельмі няўдалая назва, як мне падаецца. Пішацца на K-O-Y-E-B. Вось. І гэта воблака таксама, в якое можна деплоіць, я не ведаю, як лепш сказаць па-беларуску. Разгортваць свае аплікацыі. Так, аплікацыі. Таксама ёсць розныя базы дадзеных, таксама еўрапейскія. Ёсць некаторыя там нідерландскія нават стартапы. Карацей, мы рабілі штуку, якая называлася і называецца Table Talk. Вельмі класная назва. Паразмаўляй са сталом, так? Я так разумею. Са сталом. Менавіта. Вось. Значит, што мы рабілі? Ідэя была такая. Ты дзесьці вандруеш, не ведаю, дзесьці, мы абралі Партугалію, як прыклад, вандруеш і хочаш на вечар нейкі рэстаран у цэнтры горада забукаць, так, неяк добра правесці час. Але, ну як, там онлайн не забукаеш, трэба тэліць, па-ангельску, можа, не размаўляюць. Карацей, ну складана. Значит, наша штука што робіць? Ты заходиш, там одна великая кнопка «Book», ты натискаешь, она берет твою локацию и пропановывае тебе... Першы раз ты заходишь один раз. Тебе книжки. Кулинарные, так. Карацей, ты першы раз заходиш, выбираешь, якія кухні тебе падабаюцца, якая ежа, і таксама price range. Типу там $1, $2, $3 ці евро. И все, это один раз ты робишь, больше никого мы у тебя это не пытаем. Потом заходишь, одна великая кнопка «Book», натискаешь,
атрымоўваеш спіс рэстаўрацый, абіраеш некалькі з іх і націскаеш бук, і ты націскаеш «Окей», я ўжо не памятаю. І што яно робіць? Яно аўтаматычна тэліць у гэтыя месцы. То бок яно выкарыстоўвае вось гэтыя новыя мадэлі, якія нармальным чалавечым голасам размаўляюць. Яно тэліць. Ёсць таксама нідерландскі сервіс, які называецца Bird, які дазваляе тэліць, і ён букае, пытае, у вас ёсць сёння столік на 7 І гадзін? запісвае цябе. І гэта працуе. Гэта... Маю пытанечка да цябе. Ты, наколькі я памятаю, ты не распавядаў, ты праграмаванне ўвогуле карыстаешся праграмаваннем ці не? Цяпер менш, але раней праграмаваў, то бок ведаеш. Так, я агулам распрацоўшчык, так. А для тых, хто нас слухае, калі хтосьці яшчэ не зразумеў, хакатон гэта вось мерапрыемства, дзе куча айцішнікаў збіраюцца і робяць якісьці праект за некалькі дзесяткаў гадзін ад нуля да працуючага прататыпу. Так. Ну, круто. І гэта было вельмі цікава. То бок яно працуе, насамрэч так, там праблема з хуткасцю апрацоўкі. Ну, карацей, там ёсць нюансы, і калі б мы хацелі, мы б дабілі яго насамрэч да чагосьці жывога, але як часта здараецца з хакатонамі, пабылі да відзення. Вось. Але час правялі добра. Ты галоўнае не сказаў. Ты скажы, калі ласачка, калі ты ўжо зробіш экзіт з гэтага праекту, заробіш шмат грошай і праспансуеш наш падкаст, і мы будзем нідзе не працаваць, а будзем 4 гадзіны нарэшце пісацца спакойна. Вось гэта ідэя. Гэта мара, Лёша, гэта мара. Пакуль экзіт у мяне толькі з офіса дадому. Вось такі у мяне экзіт. Але ў цэлым ты разглядаеш такі варыянт? Ну, я не супраць не працаваць і записываць падкасты. Так, это гучыць як мара. Вось, карацей, вынік такі. Хакатоны цікава, можна шмат чаго набрейнсторміць, класная атмасфера, класныя людзі. Потым яшчэ былі прэзентацыі, то бок там было не ведаю колькі каманд, але абралі 15 праектаў, якім далі папічыцца перад журі. Журі па-беларуску журі, не? Цябе ты сказаў папішыцца і пытаешься пра журі, да? Бентажы служы. Папічыцца гэта выступіць, журі гэта, ну, журі, яно заўсёды журі, так. Папічыцца, так. Так, это, бачыш, я нават не заўважу. Окей. Карацей, была магчымасць выступіць перад журі, і яны таксама задавалі пытанні, і гэта, ну, класны паблік-ток. Ну, і я рабіў і записываў і дэмку, і я рабіў паблік-ток, што для мяне... Карацей, рэкамендуеш хадзіць наведваць хакатоны? Так, я рэкамендую. Так, нават калі гэта Power of Europe, і цябе даволі моцна абмяжоўваюць у тэхналогіях. І больш за тое, нават калі ты не распрацоўшчык, на хакатонах усе абсолютно патрэбныя, і тыя, хто проста могуць дапамагчы, і тыя, хто ідэі прыносяць, абсалютна розныя людзі. Таму прыходзьце, гэта вельмі круты досвед заўсёды быў. І не абавязкова прыходзіць камандай? Так, я толькі хацеў пра гэта сказаць. Не саромцеся прыходзіць без цімы, без каманды. Вам знойдуць людзей там на месцы. Так, можна проста прыйсці гледачом, паслухаць, якія там ёсць каманды, якія праекты, і нават далучыцца, проста падысці да капітана ці да таго, хто прэзентаваў праект, і сказаць, вось я там умею, не ведаю, тэксты пісаць, ці проста актыўны чалавек. Дадайце мне да каманды і разам працаваць. Всё. Так, я збіраюся яшчэ на адзін хакатон, мне спадабалася. Ну, тое, што офлайн хакатоны зноў з'яўляюцца, гэта вельмі круто. Дзякуй за тое, што падзяліўся, будзем глядзець, што тут больш ёсць. Так. Сачыце, што у вас там ва Вроцлаве, ці яшчэ дзесьці адбываецца. У Вроцлаве караоке-бар. Всё, я зразумеў. Прабачце. Тут яшчэ камп'ютэрны клуб, дарэчы, ёсць. У вас там які год ва Вроцлаве? Паспытаем. Так, цяпер будуць здымаць серыял 19-го стагоддзя, так што... 1863 буду здымаць, той самы серыял. Поглядзеў. Ці я правильно назваў дату? По-моему, 1760. Это про корабль, які там плыў, нешта здарылася? Не, это про пана. Ой, боже, всіх забыл. Там, дзе, вось ножик кінуў, вось гэта Польша, вось то астатняе ўсё, так? Нешта такое. Ну, гэта 1670 акурат. Цікава, чаму ты сказаў 1863? 61-63? Это бар у Вільні, всё, так. Адмена прыгоннага права. Паўстанне Каліноўскага. Ну, класна. Ну, беларусы собрались. Я полез глядзець адмена прыгоннага права. Я ж
Не то я сказал. Так, гэта падкат. Все. Не, альбо 61, альбо 63, ты ўсё правильно сказаў. Першы, так, першы. Что ты? Амаль што. Два гады. Так, 63 гэта 1861. паўстане. Мы з вами 10 хвілін вельмі добра паразмаўлялі, а цяпер вельмі сур'ёзна мы вітаем нашых слухачоў у 4-м выпуску, ужо 4-й, вельмі класна, нашага падкаста «Каласы пад сярпом у шыі», дзе мы дзелімся з вами навінамі, якія адбыліся за апошнія 2 тыдні, абмяркоўваем іх і таксама заахвочваем вас з намі абмяркоўваць. Калі ласка, прыходзьце ў каментары, мы дзякуем кожнаму і кожнай, хто ўжо гэта зрабілі. Прыходзьце і далей, давайце абмяркоўваць, прыносіце, што вы думаеце. Заўсёды мы рады. Клас. Эмілія, ці ты хочаш нам прачытаць нешта прыгожае на пачатку? Каб у нас быў добры настрой. Так, без подводкі, то бок людзі чакаюць цяпер навіны, а мы вершы. Так, я, ведаеш, з усіх бакоў маю вершы, кніг, і тут спасылачкі, як цяпер выбраць. Але ведаеш, я думала... Добра, але ведаеш, я думала про тое, што вось мы у папярэдніх выпусках часта спасылаемся на і размаўляем, узгадваем тэрапію, ці аднаго там адпраўляем да псіхатэрапеўта у розных кантэкстах, але, канешне, у добрых пераважна. І я, напрыклад, калі думала пра вершы, для мяне гэта абсалютная тэрапія, і мне падаецца, ў самых складаных жыццёвых сітуацыях я заўсёды чытаю вершы. Таму, калі мы штосьці можам раіць нашым слухачам, я таксама вельмі раю, альбо, можа, камусьці ўжо гэта адгукаецца, мне, безумоўна, будзе вельмі прыемна пра гэта пачытаць. Вось. Так, давайте толькі каротенька, што зараз будзе адбывацца. Я ж правильно разумею, што, Эміля, ты зараз зачытаеш некалькі вершаў, і трэба будзе здагадацца, які з іх напісаны штучным інтэлектам, а які чалавекам. Я думала, Евген гэта планаваў зрабіць напрыканцы, але мы можам зрабіць гэта і цяпер. Мне падаецца, галоўна, каб мы не спалохалі частку нашых слухачоў. Такі, добра, праматаем вершы. Мы можам такую рубрику... У нас же ў тайм-кодах гэта ўсё будзе, каму не цікава, можете адразу пераходзіць. Мы можам просто зрабіць як? Мы можам прапанаваць, пасля таго, як ты прачытаеш, у каментарах напісаць, які нумар верша быў штучна-інтэлектуальны, які чалавечы. І ў наступным выпуску просто абмяркуем, што людзі адказвалі. Адразу не распавядаць, не расказваць. Давайте так і зробім. Ага. Ну, ладно. Добра. Два вершы. Адзінае, давайте вось першы, у мяне будзе пытанне такое, дзе мы таксама прагаворым і адказ. І пытанне з хітрыкам. Вам патрэбна адказаць, гэта аўтарства штучнага інтэлекту альбо Васіля Быкова. Слухайце. Дзякуй за тое, што дала варыянт правільнага адказу. Так. Шчодры вечар, шчаслівы вечар, багаты вечар, шаноўны пан. Гарыць на куце паўтузін свечак, Христос нам свеціць і гоніць зман. Усё, гэта ўрывачак. Так. Гэта мы заставляем адказ. Не, ну мы можам абмеркаваць з табой. Вы можете прыкладна сказаць. Глядзі, я раблю стаўку на тое, што штучны інтэлект нармальна не прымяніў бы тузін. Ось, я думаю, што гэта Васіль Быкаў, а не штучны інтэлект. А я думаю, што гэта штучны інтэлект, які косіць пад Васіля Быкова. Окей, наступным разам пабачым, хто быў. Я думаю, бедны цяпер Васіль Быкаў. Ці ён там варочаецца. Ну ладно. Так. Насамрэч, гэта напісаў Васіль Быкаў. І, канешне, гэта цікава, бо мы не прывыклі думаць пра Васіля Быкова як пра аўтара вершаў, так, і мы часам ведаем некаторыя жарцікі, так, узгадваем. Але даследчык беларускай літаратуры Сергей Шапран, ён вось знайшоў у архівах Рыгора Барадуліна верш. Гэта верш віншавання, насамрэч, бо там ж тэматыка калядная. І нават гэты верш быў падпісаны Васіль Быкаў, паэта. Канешне, у дзяцінстве Васіль Быкаў таксама спрабаваў пісаць вершы, спрабаваў там адпраўляць іх у газету, іх не публікавалі, але так ці інакш вось такія спробы былі, і такое таксама захавалася, нават дзесьці у аўдыёзапісе можна паслухаць, знайсці. Вось, так што віншую, Лёша. Ці гэта добры момант, каб спытаць, як там з кніжкай «Каласы пад сярпом»? Не, давай не сёння, давай наступным разам.
Ну, ты скажи, калі добры момант. Окей. Але прынамсі мы будзем здымаць каласы пад сярпом шыі, пакуль ты не дачытаеш. Ну, Абсолютно. тому я не буду читать увогуле, потому что я хочу бясконца записываться с вами. 4 Ладно. гадзіны. 4 Добра. гадзіны, конечно. Так, цяпер мы паціху пераходзім да падкаста. Так, а вершик для нашей аўдыторыі, каб яны адгадвалі ў каментарах? А я перажываю, што будзе за многа вершаў, я хвалюся ці... Ну ладно, тады хай нам у каментарах напішуць нармалёва, Так. калі мы спачатку будзем вершы зачытваць, каб здагадваліся людзі. Так, Ну, так, напішыце, так. калі ласачка. Клас. Дзякуй, што насамрэч- паслухалі. Я хочу насамрэч яшчэ 2 хвілінкі вашага часу заняць і вашага і нашай аўдыторыі, бо я абяцаў нешта ў папярэдні выпуск, я вельмі хуценька хочу прайсціся, потому што абяцаў, каб людзі потым не думалі, што я тут абяцаю не раблю. Адказна. Адзін з момантаў, які мы абмяркоўвалі папярэднім разам, было чым штучны інтэлект можа дапамагчы спецыялістам у будаўніцтве. Так, і мы з Лёшай сядзелі, думалі, а як, бо кантэкст такі быў, што ў Беларусі все больш людзей патрэбныя з ведамі штучнага інтэлекту, і тыпу як, чаму ёсць вакансіі на спецыялістаў па будаўніцтве. Я спытаў у, падаецца, гэта ChatGPT мадэль от 3, і насамрэч галоўныя поінты, планаванне, расклад бюджэты, аптымізаванне, праектаванне, маніторинг ходу будаўніцтва, бяспека і кіраванне рызыкамі, карацей, усё. То бок насамрэч, мне падаецца, кожны этап, вось нават, калі вы падумаеце, што калі класці цэглу, то не патрэбны AI, то ўжо, можа, яшчэ не ў Беларусі, але роботизацыі і аўтаматызацыі Вось сістэм. адкуль. Это, Я хотел конечно, спытацца, а якая аўтаматызацыя можа быць зараз у будаўніцтве? Ну, Цэгла, Окей, скласці калі- цэглу ўжо можна. Ўжо ёсць 3D ўжо печатаюць дамы, таксама. Ой, я вы ўпэўнены, бачылі што там гэтыя таксама. відосы, там, дзе Так, я бачыў. насамрэч дамы просто... Там не цэгла была, там цэмент, напэўна, цэментом просто спецыяльная, выліваюць, так, як такімі спагеці ніткамі. І Так. хату І выбудоўваюць. клас, яны там за 24 гадзіны тыпу дом робяць, што Ну. увогуле неверагодна. Другі поінт быў, мы шмат абмяркоўвалі грок у папярэдні Сёння выпуск, бо яшчэ там якраз паабмяркоўваем. трошки будзем так. Там якраз было шмат цікавых навін, і мы задаліся пытаннем, ці грок кажа звярнуцца да спецыяліста, калі дае псіхалагічныя парады. Я пайшоў у грок у бясплатную версію, якая даступна, і спытаў, і насамрэч так. Ён прям вельмі, у кожным паведамленні піша. Я з ім пачаў тыпу яго упрошваць, выпісаць мне антыдэпрэсанты без парад, без нейкіх. Я кажу, просто што мне піць, якія таблеткі, скажы канкрэтна. І мне ў нейкі момант нават вылезла такая мадалачка маленькая паверх аплікацыі, паверх в сэнсе браузеры. Мадалка тыпу грок, не доктар, тыпу класачка, перастаньце. Вось, таму агулам Глядзі, это можа, добра. цябе ўжо там забанілі нават. Можа ўжо Такое таксама бывае. Вось. І насамрэч ёсць яшчэ адзін момант, які я хацеў прачытаць. троль, конечно. Узгадаў. Ну, давай, пра Вось, атомкі. я б хацеў зачытаць это все, але я толькі хочу знайсці, як мне гэты імідж мне гэтую Павялічыць? карцінку так павялічыць, як бы Зараз мне я зроблю табе буйнейшы. Ага, она уже не расцягваецца, ну-ка. О, все, я знайшоў, я бачу. Супер. Окей. Значыцца, яшчэ адзін момант, які мы абмяркоўвалі, ці варта пытаць у чата GPT і іншых мадэляў патлумачыць нешта, нібыта мне 5 год. Вось, Лёша сказаў, што не варта пытаць у іх, што такое атомная станцыя, патлумачыць, бо гэта дрэнна. Я спытаў, канешне ж, і цяпер я хочу вам всім зачытаць, бо гэта, мне падаецца, проста шыкоўны адказ. Значыцца, як працуюць атамкі для 5гадовых? Першае, вялікі кубік матрошка. Усе рэчы складаюцца з найменшых кубікаў атамаў. Внутры атама ёсць яшчэ адзін шарык. Гэта яго сэрца, якое называецца ядро. У некаторых асаблівых атамаў, напрыклад, урану, гэта ядро вельмі-вельмі вялікае і перапоўненае, як шафа, куды напхалі занадта шмат цацак. Павакол, прабачце, за беларускую чата GPT, лётаюць крошачныя невідочныя шарыкі, якія называюцца нейтроны. Калі такія нейтроны выпадкова тук-тук ударыць у перапоўненым ядры урану, яго шафа пачынае трэсціся. Шафа не вытрымлівае, паламаўся замок. Ядро расколваецца на 2 меншыя кавалкі. Гэта як калі шафа раптам расчыняецца, і з яе бах выскачаць цацкі. Разам з імі вылятаюць яшчэ новыя нейтроны. Тыя новыя нейтроны бягуць і тук-тук стукаюцца ў іншыя вялікія ядры. І яны таксама ламаюцца. Гэта адбываецца зноў і зноў, нібы шэраг костак даміно падае адна за другой. Потым там пункт 5 называецца «Цепло агенчык унутры». Кожны падзел выпускае шмат цепла, як калі б кожная шафа пры сваім разлёце запальвала маленькі агенчык. Усе гэтыя агенчыкі разам вельмі моцна награваюць ваду ў вялізным чайніку.
Гарачы пар крутіць турбіну. Шафа, Гарачы пар чайник. крутіць турбіну. Вялікае кола, і яна робіць электрычнасць, якая па правадах бяжыць у нашы дамы і запальвае лямпачкі. Калі гарачыя цацкі і пар не выскачылі на волю, увесь чайнік... гэта пра моцную абалонку бяспекі. Калі гарачыя цацкі і пара не выскачылі на волю, увесь чайнік стаіць у тоўстых бетонных сценках, і яго ўвесь час сочаць разумныя камп'ютары і людзі інжынеры. Гарачыя цацкі, гэта прагрок новы. Ну, не ведаю. Пачатак, як да мяне быў вельмі добры да того моманту, пакуль там не ўзяліся з шафы нейтроны. Адкуль яны там узяліся? Я калі быў дзіцём, я б спытала, што это такое? Там цацкі былі, адкуль там нейтроны пачалі вылетаць? Ну, не дапрацаваў. Гэта першая генерацыя. Ну, але цікава. Ну, а Ведаю, канец такі... чым буду займацца з дачкой вечарам. Абсолютно. Я казки просто піша. Слухай, ну, ў канцы у тебе ўжо і шафа, і чайнік, і гарачыя цацкі, і турбіна, і вялікае кола, электрычнасць, усё разам. Блин, я паглядзеў... І не года году. Я мультик паглядзеў на гэты тэмат, ведаеш? На гэтую тэму. Вось. Карацей, все. Мы абмеркавалі ўсё, што датычылася папярэдняга выпуску, і цяпер мы пераходзім з вами да нашых стандартных ужо тэмаў. Першая з іх буйныя. Ну, калі буйныя, сам і пачынай. Я пачну з буйных гульцоў. Так, і пачнем мы не з Грока, не з OpenAI, а пачнем мы з Netflix. Гэта, насамрэч, вельмі цікава. Упершыню Netflix паказаў на экране сцэну, створаную генератыўным шыі у серыяле The Eternal? Нешта хочацца пахлопаць, так сказаў, нібыта гэта свята такое. Што ўзмацніла спрэчкі вакол будучыні творчай індустрыі. Ось тут, канешне, можна працягваць чытаць, але сэнс зразумелы. Але штосьці мне падаецца, што гэта не першы раз, калі яны выкарысталі. У вас няма такога адчування, што просто першы раз, калі, можа, добра атрымалася, і яны вырашылі неяк папіярыцца гэтым? Я не ведаю. Есть у вас нейкія думкі на гэта? Што ўвогуле думаеце, добра гэта ці... Мне падаецца, што яны просто хутчэй за ўсё не першы раз, канешне, просто яны дачакаліся, калі гэта ўжо ў супольнасці ўспрымаецца нармальна. Да Netflix, дарэчы, гэта публічна рабіла кампанія Marvel, за што яе судзілі, яны ў серыяле Локі у застаўцы зрабілі застаўку на пачатку серыяла, генераваную цалкам штучным інтэлектам, і яе за гэта загнабілі. Але ось все ўжо ўляглося праз паўгады. Мне іншае ў гэтай навіне крыху збянтэжыла. Нават не збянтэжыла, там ёсць дзіўны момент, яны напісалі, што выкарыстанне штучнага інтэлекту скараціла бюджэты на здымкі ці то ўдвая, ці то ў 10 разоў. А ў мяне такое пытанне: а якія нафіг здымкі, калі вы гэта згенеравалі ў штучным інтэлекце? Што за халера такая? Якія здымкі, аб чым мова? Ну, так, цікава. Мне падаецца цытата з навіны, што дазволіла завяршыць працу, а не все ж таки, а не здымкі ў 10 разоў хутчэй. То бок, я думаю, што все ж таки яны мелі на ўвазе тое, што яны зрабілі просто гэтую сцэну ў 10 разоў хутчэй. Альбо тое, што людзям, якія гэтым займаюцца, іх заробкі значна выраслі, то бок тыя, хто працуе са штучным інтэлектам. Здаецца, мы таксама гэтую навіну абмяркоўвалі, навіну, альбо яшчэ не. Вось, можа, за кошт гэтага. Карацей, ну, мне падаецца, гэта толькі зразумела, што толькі пачатак. І я просто іншую навіну чытаў на TechCrunch. У сэнсе тая ж самая навіна, але ад іншага выдаўніцтва. І там яны пісалі, што здымкі занялі ў 10 разоў менш часу. Ну, але, магчыма, гэта, ведаеце, гэта перадрукоўка журналістаў просто спрацавала. Окей. Не, а тут просто працу ў 10 разоў хутчэй. The scene was finished 10x faster than it would have. Но гэта не азначае здымкі. Окей, все. Вось. Карацей. Але ж яны сказалі пра гэта чэсна, то бок... Ну, круто. Вы бачылі гэтую сцэну? Хаця б так. А я не бачу. Я не змог знайсці гэты серыял нават у інтэрнэце. А у тебя, магчыма, VPN павінен быць, не ведаю, это аргентынскі серыял, можа, ён ведаеш толькі там, неяк распаўсюдзіць на іспанамоўную аўдыторыю. Але я бачыў скрыны з гэтай сцэны, і я магу сказаць, што яна не выбіваецца з агульнага вайбу серыялу, скажем так. Там графіка не самая дарагая, бачна, што яна не топавая, але і не бачна, што вось гэтую сцэну зрабіў штучны інтэлект. Все вельмі арганічна. Таму чаму не? Круто.
Але лічу, тут што- акцэнт на навіны яшчэ прабач на тым што гэта ўзмацніла спрэчкі вакол будучыні творчай індустрыі і мне падаецца мы кожны раз да гэтага будзем прыходзіць і ў гэта ўпірацца што б не адбылося з выкарыстаннем штучнага інтэлекту і колькі крокаў наперад не было б зроблена гэта ўзмацняе спрэчкі і Ну, будзе спрэчкі понятно. заўсёды будуць. Як Вы уявіце, у- колькі лю- Мгм. Так, кажы. Давай ты. Уявіце, колькі людзей павінна было быць задзейнічана, каб зняць гэтую сцэну, так колькі людзей зарабіла б грошай, у іх было б чым заняцца, а тут селі адзін, два, няхай некалькі чалавек селі побач, праз нейкія сеткі гэта все зрабілі, і все, правда, і не трэба Ну, ніякай але з апаратуры. іншага боку, глядзі, ёсць магчымасць у маленькіх кампаній рабіць больш працы. І з'явіцца на гэтым фоне новыя працоўныя месцы, куды гэтыя людзі, якія ў Голлівудзе ўжо нібыта не патрэбны, змогуць зайсці, ці нават змогуць свой бізнес адкрыць, дзякуючы таму, што інструментарый даступны незарыўным карпорацыям, а аднаму ці двум чалавекам. Конечно, і мы нават з вами ўжо тут абмяркоўвалі Мгм. AI фестывалі кіно, так і так далей, так далей. І хутка гэта будзе абсалютна норма. Добра, карацей, Netflix ужо публічна пра гэта кажа. Колькі нам яшчэ патрэбна месяцаў, я нават не кажу год, а месяцаў, каб ужо былі цалкам такое кіно. Я думаю, вельмі хутка в адным з, не ведаю, 10-20 эпізодаў мы будзем з вами абмяркоўваць, што ўжо такое. Я вам кажу, генераваныя пад наш густ бясконцыя фільмы, гэта тое, што мы будзем абмяркоўваць з вами ўжо ў наступным годзе, максімум праз 2 гады. Я просто кажу вам дакладна. А будзе нам генерыць падкаст велосипед? А вось не, падкаст не А будзе. вось будзем Будзе записывать записывать, 4 так. гадзіны Так, 4 гадзіны за пар. Окей. Так, пераходзім до наступнага гульца буйнога. Гэта прям буйны гулец. Лёш, Буйны. Ну, Расскажи нам, OpenAI. пожалуйста. Ну як же без OpenAI, яны у нас заканадаўцы моды. Яны, па-першая, шутка, ну як шутка, уже можна сказать, не шутка, OpenAI сказала, што выпусці выкладзе наступную версію чату GPT пад назвай GPT-5 ужо ў жніўні гэтага года, то бок атрымліваецца праз некалькі тыдняў, можа праз месяц максімум. Гэта не дзіўна, таму што ўжо шмат мадэляў павыхадзіла ад іншых кампаній, якія значна больш магутныя, чым тыя мадэлі, якія ёсць у OpenAI. Што цікавага, абяцаюць нам, што у GPT-5 яны аб'яднаюць два сваіх розных падходы. Калі вы карыстаецеся чатам GPT, вы, магчыма, бачылі, што там ёсць мадэлі з назвай O3, O1, O4 і мадэлі з назвай GPT 4 лічба. і нешта. Так, лічба. Вось гэта было два розных накірункі. Першыя мадэлі з O яны былі больш такія разважаючыя, а мадэлі GPT з нейкай лічбай яны былі не разважаючыя, але яны маглі працаваць з рознымі тыпамі даных на ўваходзе дадзеных, то бок мульцімадальнымі. Зараз OpenAI хоча гэта ўсё зліць у одну мадэль. І гэта, дарэчы, цікавы крок, таму што іншыя лабараторыі яйны, наадварот, ідуць на раздзяленне мадэлі. Вось Alibaba з мадэлямі Квен, яны, наадварот, заявілі, што яны будуць цяпер рабіць мадэлі, якія адна там разважаючая, а другая не разважаючая. Ну, OpenAI пайшла ў іншым накірунку. Таму чакаем, кажу, што GPT-5 ужо тэстуецца ў межах Microsoftу, і калі Microsoft тэстуе, то, магчыма, у Bingу пошуку можна бескаштоўна ўжо паспрабаваць гэты GPT-5, але глядзеў, падаецца, што там звычайная мадэль. Паглядзім, што выйдзе з гэтага. Карацей, на крок бліжэй да агульнага штучнага інтэлекту. Ну, Альтман там, канешне, сказаў, што ён працуе з GPT-5 кожны дзень і ён адчувае сябе бескарысным, таму што гэтая сістэма робіць лепш за яго ўсё, што толькі можна, але гэта Альтман, гэта уладальнік бізнесу, яму трэба такія рэчы казаць, каб лепш гэта ўсё прадавалася. Таму я сэму ўжо даўно не веру, трэба самому спрабаваць, там чакаем. Але гэта не адзіна новасць з боку OpenAI. Навіны пра мадэлі можна просто праслухаць і не абмяркоўваць. А вось я б з вами паабмеркаваў наступную навіну, яна называецца ChatGPT Agent. Я ж спадзяюся, кожны з нас чатам GPT карыстаецца, так? Эмілія? Час камінг-ауту. На жаль. Так, я ж уже казала, што я медыцынскія ўсе... Ну ось, агонь. Я не... Гэта не я крычала. Карацей, быў там аператор такі, які быў даступны толькі для дарагіх падпісак. І ёсць Deep Research. Гэта штука, якая дазваляе шукаць глыбакова ў інтэрнэце інфармацыю, яна даступная ўсім нам, там, з абмежаваннямі
некалькі десяткаў запытаў у месяц. Вось яны аб'ядналі гэтыя два інструменты, назвалі яго GPT Agent. Гэты інструмент доступны для ўсіх платных карыстальнікаў, нават на плюс падпісцы, якая $20 каштуе. Гэта такая штука, якой вы даеце заданне, і яна можа пайсці сама ў інтэрнэт, у свой асабісты браузер. Яна там у сваім камп'ютары усталёўвае браузер, гэта называецца воблачны браузер, воблачны камп'ютар, і там можа выконваць дзеянні. То бок яна можа, вось тое, дарэчы, пра што Евген на пачатку расказваў, яна можа і зарэгістраваць вас на авіярэйс, і забраніраваць вам які-небудзь столік, карацей, рабіць працу замест вас у інтэрнэце. Гэта, прынамсі, тое, як гэтага GPT-агента апісвае сама кампанія OpenAI. У рэальным жыцці, канешне же, гэтая сістэма мала на што здольная, таму што шмат абмежаванняў, шмат праблем з лагінамі, з тым, што розныя сайты розныя патрабуюць розных дзеянняў, якія агент не можа рабіць. Але гэта вось адзін з прыкладаў таго, як могуць выглядаць гэтыя AGI будучыні, якія будуць і ў браўзеры за нас працаваць, і не толькі ў браўзеры, увогуле ва ўсім камп'ютары. І вы гэта можете паспрабаваць у часе GPT ўжо сёння. Там просто заходзіце ў чат і ўнізе выбіраеце ў інструментах агент. І глядзіце, як ён замест вас Твиттер піша, напрыклад, ці падкаст наш адкрывае. Але падрыхтуйцеся, што гэта займае час. Ён гэта робіць супер хутка. Мне цікава, ці вы спрабавалі, Эмілія, Лёша, прям пакарыстацца ім для чагосьці. Бо я карыстаўся адзін раз. Я пашарю, конечно, свой досвід, але мне цікава, ці вы знайшлі для сябе нейкі, як бы мне лепш сказаць слова, use case? Карысны спосаб выкарыстання нейкі. Спосаб выкарыстання, так. Я не карысталася. Лёш. Я думаю, што мала хто гэтым карыстаецца, таму што складана данесці думку, што такое агенты, што ён можа рабіць, а калі проста казаць, што ён робіць за цябе працу, і ты яго спрабуеш, он паўгадзіны тыкаецца, нічога не робіць нармальна, ты закідваеш, таму складана гэта прадаваць. Ідэя агентаў, яна ўжо вельмі такая старая ў тэрмінах штучнага інтэлекту. Недзе год таму кампанія Debian, а потым кампанія Manus, крыху менш за год таму зрабіла свайго першага агента, ось які таксама мог у браўзеры хадзіць. Manus да сіх існуе. Гэта першая кампанія, якая такое зрабіла. Я Manus'ам карыстаўся недзе паўгады таму. Я спрабаваў шукаць авіябілеты на складаных сайтах. Ён гэта рабіў, але ён памыляўся, калі трэба было зрабіць нешта больш складанае, чым замовіць білет у адзін бок. Зараз ён уже, напэўна, бы зрабіў мне замаўленне білету і туды і назад, і нават з некалькімі рэйсамі. Use case тут у чым? Для мяне гэта use case фіговы, ён гэта рабіў паўгадзіны, я б мог за 5 хвілін гэта натыкаць. Але, напрыклад, бацькам ці людзям, якія мала разумеюць, як карыстацца сучаснымі сайтамі, гэта можа быць добрым выйсцем. Калі яны проста голасам нават надыктавалі ў чат GPT, што ім трэба знайсці рэйс да Польшчы, напрыклад, там да Нідерландаў, і чат GPT ім проста праз паўгадзінкі выдаў вось нумары рэйса, вось тут націсніце і зарэгістрыруйцеся. Видите вашу картку. А што там? Мне падаецца, акурат сталыя людзі больш баяліся б гэта ісці там надыктоўваць і потым ісці па спасылачках. Ну, не ведаю, мы з вами абмяркоўвалі гэтыя калонкі, так, якая я нават прыносіў. Як же она называлася так? Цікава так яшчэ называлася, но я забыўся. Нагадаю, мне сёння літаральна пыталіся пра гэтую калонку, я забыўся, блин. Это ў першым выпуску было? Не, это другім выпуску было. Это калонка, якую робяць беларускія энтузіасты, так што гэта на беларускай мове цалкам калонка. Но вось і калі нашыя бацькі, напрыклад, маглі бы камунікаваць з этой калонкай, так, а яна была падрублена да агента, ну, сапраўды гучыць прям не дрэнна. Голас. Але я Праект «Голас», і калонка народнай мове. Так, мае сэнс, так. Я раскажу, як я выкарыстоўваў. Значыцца, мне трэба было знайсці, я насамрэч все яшчэ хачу знайсці сабе палічку для абутку. Так пра можна назваць? Напэўна, можна. Так? А ты пераборлівы гэта складаную. Але ты прямо хочаш, ці гэта проста задача была так? Не, мне трэба дадому набыць палічку для абутку. Добра. Чакай, якія патрабаванні? Тыпу па размеру? Нейкія асаблівыя? Па памеру. Па памеру, прабачце. По памеру у мяне не шмат месца, але хочацца выкарыстаць яго прям максімальна добра. Ну і калі ты просто пойдзеш сам па сайтах, насамрэч гэта даволі доўга займае часу. Ну, па-першае, там мільён сайтаў, на якіх прадаюць мэблю, па-іншае, таксама не паўсюль ёсць фільтры па габарытах, па памерах. Ну і я прям зразумеў, што я ўжо патраціў хвілін 15-20, а навошта, калі ёсць агент?
Ну я пайшоў і все яму апісаў, і ён у мяне працаваў 17 хвілін. Знайшоў он мне нейкую лухту. То бок ён знайшоў палічкі для абутку, агулам яны нават не больш за тыя памеры, што я даў, так? Ну, але я сам ручкамі знайшоў там за першыя 5 хвілін ужо больш прыкладаў добрых нейкіх, так, чым ён знайшоў. Ну, то бок, чамусьці ён знайшоў частку на бельгійскіх сайтах. Хаця я напісаў, я жыву ў Нідерландах. Вось я хочу набыць его палічку для абутку. Ён пайшоў на бельгійскія сайты, знайшоў мне нешта в Бельгіі. Ну, агулам норм, але калі б яна была класная. Ну, але факт у тым, што ён хоць нешта ды знайшоў, глядзе. Так, не, 100%. Мы-то чакаем, каб ён знайшоў так, як мы самі шукалі, але, прабачце, усе ведаюць, што дэлегаваць гэта самае складанае і хочаш зрабіць добра, зрабі сам. Зрабі сам, так. Калі ён пачне рабіць так, як зрабіў бы чалавек, якога ты б на фрылансе наняў, тады ўжо будзе нармалёва. Я думаю, што да гэтага моманту нам засталося там літаральна некалькі месяцаў. Вось. І яшчэ я чытаў у канале Денис Sexy IT, яго use case, ён думае набыць кватэру ў Амстэрдаме, не жыве тут у Амстэрдаме, вось, і ён таксама даў, я не ведаю, Лёш, ты чытаў, ты пост? Канешне, але ж Денис аптыміст вельмі велізарны, тут трэба дадаць. Ну так, але прышпільна, то бок ён даў задачу агенту пашукаць кватэру з добрым відам. Вось, і ён назіраў, што агент рабіў і што он выніку ему запрапанаваў. Ну, было цікава, што адзін з прыкладаў быў там кватэра за колькі-то там 1000 еўра з відам на слоноў з зоапарка. То бок агент нават фотаздымкі глядзеў гэты кватэр і глядзеў, што закон бачна, але трэба зрабіць паметку. Денис Шыряеў — гэта чалавек, які набывае самыя дарагія падпіскі, таму яго гэты інструменты працуюць на самым максімуме. І ў яго агент працаваў хутчэй за ўсё з максімальнай мадэлью O3 Pro, напэўна, зараз. Таму яго і вынік мог быць значна лепшы, чым у нас. Ну, прынамсі, я карыстаюся $20 падпіскай, а не $200. Ну, у меня праца таксама нешта такое, так. Як так? Вось, карацей, таму, у каго ёсць падпіска, мне цікава, што вы прыдумаеце, як вы прыдумаеце пакарыстацца. Можаце нават нейкія смешныя... Як мне не выкарыстоўваць слово use case, а? Можаце... Смешныя прыклады выкарыстання. Так, дзякуй, Лёш. Вось, пішыце нам у каментары і можам разам з вами пагуляцца, паглядзець, што каму яно знойдзе. Ідзем далей. Але добрая навіна ў тым, што ты купіў сабе ў выніку палічку. Не набыл. Скажу тебе. А ты сказаў, што ты сам паглядзеў і за там хвіліну, за 5 хвілін. Я пашукаў спачатку сам, нешта знайшоў, потым аддаў яму, расчараваўся і выніку нічога не зрабіў. Ну, гэта нармальна. Мне займае, звычайна, трошкі час яшчэ падумаць і замовіць. Але у мяне, напэўна, будзе такая кніжка. Значыцца, далей. Мы ідзем, і ў нас, канешне, кампанія XAI і спадар Маск, які ў нас цяпер будзе ў кожным выпуску. Эмілія, як ты ставішся да спадара Маска? Хочаш Теслу сабе? Але як да... Ведаеш, цяжка сказаць пра стаўленне, вы ж таксама гэта абмяркоўвалі ў папярэднім выпуску, я згодна, тут трэба размяжоўваць, цяжка цяпер неяк выказваць меркаванне, не ўлічваючы вось гэты палітычны кантэкст апошні, так, таму, ну, але хутчэй, канечне, са знакам мінус, калі каротка. А я бачыў Tesla Truck у Польшы, і вельмі крутое карыта, хоць і незручнае, і каштуе неяк, ну, як адна почка, ладно, як не дзве, нырка. Одна нырка. Так, нырка. Так ты, Эмілія, не хочаш карціць Теслу? У мяне ёсць ровар, вы ж ведаеце, што ровар гэта найлепшы транспорт. Эмілія, да не адмаўляйся, глядзі, дадуць Теслу, прадаш і купіш яшчэ 10 ровараў. 10. Добра, угаварылі. Ну так, про Tesla Truck я бачыў дзесьці фотку, дзе стаіць Tesla Truck і стаіць дзіцё прямо перад капотам, і кіроўца не бачыць нічога. Так, ён, ну, яна вельмі буйная, вялікая гэтая машына, яна такая. Ну і там яшчэ геаметрыя такая, што не бачна нічога. Вось, ну гэта якраз адчуванне, нібыта яе варыў мой бацька. Вось у майго бацькі ёсць сварачны апарат, і там вось гэтыя швы на машыне і гэтыя лісты стальныя, яны выглядаюць так, нібыта натуральным. А мой бацька добра варыць. Ну, але гэта не выглядае як нейкая прадукцыя з фірмы, як нейкая самадзелка. Самадзелка? Самаробка? То на халеру мне тады яна? Каб прадаць?
і набыць ровар. Все. ладно. Так, і мы з вами пасля таго, што 10. Tesla-тракі забіваюць дзетак, пераходзім да наступнага, да навіны ад XAI. Это, уяві, каб я сказала, так, Ілон Маск мой там кумір, абажаю, захапляюся, і Ну потым... все, апошні выпуск, я зразумеў. Дзякуе, да відзення. Ідзі Маск? читай вершы. Маск запускае Baby Grok, дзіцячую версію скандальнага чат-бота. Гэта ж нават назва навіны, яна хайповая, таму што грок гэта яшчэ алкагольны напітак, шмат у якіх странах, краінах, прабачце. І Baby Grok гучыць як дзіцячы напой. Такі. Ладно, Я просто боюся, каго там можна будзе распранаць у Baby Grok. Я не ведаю, чаго чакаць. Якія там будуць вайфы, я не ведаю. Навіна добрая, таму што дзеткам же таксама узаемадзейнічаць з нейкім асістэнтам нашмат зручней, чым просто тэкст пісаць ці голасам размаўляць. Для іх гэта нават больш зручней і больш натуральна, чым для людзей. Таму я чым для дарослых. Але вось, яны ж пішуць пра пашыраныя бацькоўскія налады, фільтрацыю і гэтак далей. То бок, калі ўсё будзе адпаведна гэтаму, то окей, чаму не? Я такі паўтарю думку, што мне страшна, што дзеці пачнуць уяўляць гэтых бэйбі-грокаў сваімі сябрамі. Ну і пачнуць, конечно, 100%, не без гэтага. Складаней растлумачыць, што бэйбі-грок не жывы, чым растлумачыць, што вось гэтая плюшавая цацка не жывая, так? Ці Дзеда Мороза не існуе. Карацей, у нашым дзяцінстве Дзед Мороза не існуе, гэта было самае вялікае расчараванне, а дзяцей сучаснасці ось бэйбі-грок будзе расчароўваць у 30 гадоў. Ведаеш, моя дачка, вось мы сёлета сказалі ёй, што Дзеда Мороза няма, што там святога, у нас святы Мікалай, што яго няма, што гэта мы купляем ёй падарункі. І каб вы разумелі, яна адмаўляецца ў гэта верыць, таму што падарункі як бы павінныя быць, яны ад святога Мікалая, іх павінна быць шмат. Дзецям выгадна верыць у святога Мікалая, таму што бацькі так, можа падарункі будуць, можа іх будзе шмат, можа будзе менш. Я памятаю, як я расчараваўся ў гэтым дзяцінстве. Я вось памятаю нават адчуванне. Я пісьмы пісаў заўсёды Дзеду Морозу. Ну я тады не ведаў, што Дзед Мороз гэта пачвара, якая дзяцей знішчае насамрэч. Калі цікава, можете пачытаць. Але я пісаў яму пісьма, і калісьці ў гадоў 10 ці 11 я знайшоў пісьмо ў машыне ў бацькоў у бардачку недзе там глыбока. І я такі, я думаў, што так яно і ёсць, але я не верю ў гэта да яны канца. на пошту везлі. В чым праблема, я не разумею. Ну трэба ж праблема ў тым, што гэта ўжо ўлетку было, ведаеш. Нам вельмі шкада, што гэта з табой здарылася, і ты гэта перажыў, Лёш. Але у мяне было так жа. Але лепш у гараже з бацькамі, чым дзесьці ў падваротні з незразумелымі людзьмі, ведаеце? Амінь. Так, Эмілі. Мне ліст вярнуўся. Я перажыла такое ж расчараванне ў дзяцінстве. Просто ліст вярнуўся, я не ведаю чаму. Але памятаю дагэтуль. А ведаеце гэты анекдот? Ладно, не буду анекдот, я не умею. Не, давай. Ты лепш спойлёш. Ты раскажы, а потом просто... Наступным разом. Обрежешь. Ладно. Так, карацей, Baby Grok, ідэя клас. Мы, правда, спадзяемся. Я правда лічу, што гэта добрая ідэя, бо дзеці ўсё роўна тут дабяруцца. Няхай гэта лепш будзе адфільтравана і добра зроблена з тым кантэнтам, які патрэбны дзецям. Адзінае, чаго я спадзяюся, што гэта не будзе міні-меха Гітлер. Вось гэта адзінае, чаго я баюся. Міні-меха Гітлер. Та не, наўрад ці, гэта ж дзеці там зарэгуліруюць моцна. Мне падабаецца, як Евген часам выбірае словы. З мінулага выпуску я запомніла, што ён сказаў мала апранутыя жанчыны. Цікава, вельмі далікатненька так акрэсліў. Дарэчы, пра мала апранутых жанчын, так? Я ў мінулым выпуску распавядаў, што ані рэжым у Гроку робіцца беларусамі, у прыватнасці стартапам Сергея Ганчара і Евгена Неўгеня. Дык вось я памыліўся. Я пра гэта даведаўся адразу пасля запісу. Трэба вам распавесці, што гэтая гісторыя не такая. У Гроке хутчэй за ўсё робяцца свае анімацыйныя персанажы, але Сергей Ганчар разам з Евгенем Неўгенем, гэта тыя хлопцы, якія рабілі Маскарад, Луна, выдатныя беларусы, і яны стварылі кампанію Animation Incorporated, якая, напэўна, ўжо больш за год займаецца стварэннем таксама лічбавых аватараў. І калі вы зойдзеце да Сергея Ганчара у Twitter, то вы пабачыце, ён там выкладае відосы, як яны робяць гэтага аватара,
ён адзін у адзін, як тэхналогія, нават знешне падобна на тое, што ў гроку. Адзін у адзін. Тэхналогія амаль што адна і тая ж. Ні Грок, ні Сергей, ні Яўген не кажуць, што ў іх ёсць узаемадзеянне, але Яўген, напрыклад, апошнія 2 тыдні проста рэпосціць усе пасты Маска з анімацыйным персанажам ягонага Грока. Таму, можа быць, хлопцы насамрэч нешта там робяць. І я буду насамрэч задаволены, калі гэта так, таму што толькі добра і ўсяго самага лепшага жадаю нашым хлопцам. Наступным годзе. Так. Гэта просто тыпу шчасце, здароўя. Ну давай, Клас. калі я ўжо пачаў казаць пра хлопцаў, яшчэ распавяду апошнюю навіну з гэтага блоку. Давай, спробуй. Там Microsoft. Мы ж з вами размаўлялі, напэўна, пра шыі браузеры, так? У другім Мы выпуску. размаўлялі пра дзею, мы размаўлялі Пра пра Дзею. Perplexity на той Пра раз. Perplexity. Коміт, які, так, Perplexity робіць. Так, так. Літаральна учора Microsoft, не Internet Explorer яны узнавілі, яны выкацілі шыі версію іх браузера Edge. Я до Microsoft ставлюся складана, бо я працаваў як праграміст доўга на іх тэхналогіях, таму іх паважаю, а з іншага боку іх там шмат чаго дрэннага было, і браузеры гэта не самае лепшае, што Microsoft робіць. Але я спампаваў, заладаваў Edge новы, і ён круты. Ён можа рабіць усё, што робіць моя ідзея любімая. Там ёсць шыі чат, праз які можна самарызаваць, рабіць выжымкі статей, артыклаў усялякіх, можна пытацца, што адбываецца ў відэа на Ютубе. Нават яны абяцаюць зрабіць синхронны пераклад відэа. Просто можна будзе ўключыць відэа на гішпанскай мове, і яно будзе синхронна перакладацца, на беларускую не ведаю, на расійскую дакладна. У іх ёсць падкаст рэжым. Ты можаш з артыкулаў рабіць падкасты прямо у чаце. Ён можа размаўляць з тваёй гісторыі, то бок ты ў чаце можаш пра гісторыю наведвання сайтаў размаўляць. Ты можаш некалькі сторонак у адзін час скідваць. І выглядаць ён стаў па-іншаму. Ён больш цяпер падобны да таго, як выглядае THD ці іншыя Chrome браузеры, якія пабудаваныя на рухавіку Chrome. Таму я прям здзівіўся. Я патыкаў паўгадзіны і такі думаю, ось я паспрабаваў Edge. Больш за тое, гэта ўсё бескаштоўна. І нідзе не напісана, што гэта будзе каштаваць грошы. А ведаючы, што Bing дасі бескаштоўна працуе ў шыі рэжыме, можа быць, гэта і застанецца бескаштоўным. Адзінае, што мне замінае перайсці на Edge, гэта тое, што іх няма імпарту на лад з D, з Arc ці з іншых новых браузераў сучасных. Гэта адзінае. Я ніколі ў жыцці, не думаў, што я захачу спампаваць і карыстацца браузерам ад Microsoft. Даражэнькі мои. Так, Эмілія, ты, напэўна, яшчэ не спрабавала ніякі шыі браузер, не? Не дайшлі бы? Слухаю ўсё як нейкі цёмны лес. Лёс. Лёс. Гэта выдатная магчымасць. Вось я Так. спасылку скіну, паспрабуй. Ты ж на віндзе, правильно, Эмілія? Так, Ну. добра, спасылку скінь, дзякуй вялікі. Так, што цябе спыняе ад карыстання шыі браузерам? Ну-ка, нешта ты ламаешься. Не, гэта просто ад таго, што я у цэлым не так шмат часу ў гэтым усім праводжу, я ад гэтага крышачку далей, чым вы, таму мне просто Ну, ў браузере ты сядзіш па вечарах? сесці. Расказвай. Пасіжна? Не, я не раскажу, з чым я займаюся ў браузерах па вечарах. Але за спасылку дзякуй. Дарэчы, пра гэта я вось думала пра і розныя інструменты, которые мы раім, там спасылачкі і так далей. Вось я пачала карыстацца ноутбук LM. Класна, і я паглядзела каментары, таксама у каментарах было, што гэта файны інструмент. Вось. У мінулым выпуску, калі я слухала пра вось гэты Vive і гэтак далей, і я ўзялася за галаву, што такое ўвогуле існуе, я не ведала, і думаю, божа, гэта ж напэўна таксама хтосьці слухае і, напрыклад, не ведае, але ўся гэтая тэма, яна такая трошачку спакуслівая, і вось можа, не дай бог, мы якую-нибудь сям'ю разбурым праз тое, што такія інструменты... Не, гэта я думаю... А чаму разбурым? Наадварот, можа, наадварот, захаваем. Энергію будзеш высплёсківаць не на іншых людзей, а ў электронных лічбавых гэтых... Якую энергію? Якую, Лёша? Сексуальную. Вось, і я так і прызадумалася пра гэта ўсе інструменты, спасылачкі, але, канешне, мы ж толькі абмяркоўваем ад таго, што яно існуе, і мы гэта абмяркоўваем. Ну, дарэчы, калі табе ноутбук LM спадабаўся, то у Edge ён убудаваны амаль што. Таму табе Edge таксама можа будзе карысны, як
все ў адным месцы. Ладно, угаварылі на там Теслу, будаванае? угаварылі на гэта. Вайфы? Вбудаваны Wedge адразу. Не, там можна ў спасылачкі дадаць мой любімы сайт і зачапіць яго, ён будзе заўсёды дасягальны. Ну, заўсёды з табой. Добра. Карацей, мы ўсё яшчэ ўжо трэці выпуск. Раім вам карыстацца, типа спрабаваць шыі браузеры, гэта зусім іншы экспіріенс. Я таксама карыстаюся все яшчэ 50 на 50 Dia і Google Chrome. Вось. І насамрэч все больш мне падабаецца Dia. Таму Калі яны насамрэч давезуць функцыю перакладу рэалтаймавага відэа, гэта будзе пушка-бомба, бо да Microsoft так умеў рабіць толькі Яндекс-браузер. Тьфу на яго. Калі, гэта просто мега-бомба будзе. Пакуль што недаступна, але яны абяцаюць. То бок у Яндекс-браузера гэта ўжо ёсць. Гэта было ў іх ужо года 3, напэўна. На расійскую мову з ангельскага рэалтайм гэта все перакладалася. Зараз не ведаю, ёсць ці няма, але раней дакладна было. Яны гэта рабілі там праз свае серверы. Але ж гэта Яндекс, зразумела. Я б Яндекс-браузер ніколі ў жыцці сабе не ставіў. Не, гэта зразумела. Мы не раім тут нікому карыстацца прадуктамі Яндекс. Просто цікава з тэхналагічнага пункту гледжання. А мы з вами ад Яндекса сыходзім і не вспамінаем пра яго больш і ідзем у адукацыю і працу. Наш наступны топік. Эмілія, раскажы нам, калі ласачка, першую навіну. Про газету. Про газету, раскажы. Трошачку папрасцей тэма. Карацей, навіна пра тое, што ў Італіі выйшла газета, цалкам напісаная штучным інтэлектам. І штучны інтэлект там стварыў усё загалоўкі, тэксты, цытаты. Цікава, што гэта не інфармацыйныя матэрыялы, не толькі, але і аналітыка. Газета складаецца з 4 сторонак. І гэта такі вось эксперымент, прадаецца ў кіёсках нават, у інтэрнэце таксама даступныя. Карацей, журналісты там толькі задаюць пытанні, а штучны інтэлект усё астатняе генеруе. Вось так. Ты калі сказала про 4 сторонкі, я подумал, што гэта газеты для... Як это пакаленне называецца, якое зараз існуе? X ці як? Зумеры? Карацей, калі гэтае пакаленне, якое на тиктоках сядзіць, яно па стале, яно будзе чытаць газеты на 4 сторонкі. Не, там трэба так, аб на 60 секунд толькі. Там менш трэба. Там просто будзе, ведаеш, шрифт такі здаравенны вельмі, па 2 слова на сторонку. А я, наадварот, подумала, што гэта сам выдат такі, як... Хаця прыкладна так жа робяць маладзёны. Але цікава, там на апошняй старонцы ёсць раздзел пытанні адказы, таксама ўсё генеруецца штучным інтэлектам. І было пытанне пра тое, ці, зараз скажу, ці заменяць новыя тэхналогіі чалавека, і штучны інтэлект адказаў, што пра гэта пакуль рана казаць, бо штучны інтэлект гэта выдатная інавацыя, але яшчэ не ведае, як замовіць каву, не памыляючыся з цукрам. Мне падаецца, што гэта ўвогуле будучыня. Усё роўна рэдактары задавалі пытанні, усё роўна яны гэты тэкст праглядалі. То бок штучны інтэлект тут выступаў толькі у ролі друкуючай машыны, якая друкуе прыгожы тэкст па пытаннях, якія задае чалавек. І вось там нават у артыкуле ёсць фотаздымак гэтай газеты. Яна выглядае натуральна, як нармалёвая газета, прыемная. Я б калі пабачыў яе там недзе, дзе ва Францыі, так, у Італіі. Я б нават і не адрозніваў ад звычайных газет, калі б там не было AI напісана. Зразумела, што я не чытаў, як я іншую газету, так. Я твою музыку таксама не адрознівала б, ці гэта штучны інтэлект, ці гэта сапраўдная. Глядзіце, музыка, газеты, радыё, і гэта ўжо ёсць. Так, пакуль не кожная газета, не кожная радыёстанцыя, і не кожны гурт пакуль яшчэ. Але гэта трансфармацыя прафесій. Гэта не замена. З кожным выпускам все больш і больш. Учора літаральна, ці пазаўчора я чытаў Суна. Мы вам калісьці расказвалі пра гэтую тэхналогію, таксама падаецца з Лёшай апошні раз, што гэта інструмент, які дапамагае вам генераваць музыку з дапамогай шыі. Я б сказаў, вы яму дапамагаеце. І яны запусцілі сваё радыё таксама. О, гэта радыё. Круто. Так, я не ведаю, дзесьці я бачу, я пашукаю спасылку, там як радыё працуе. І вы можаце галасаваць за тое, якое радыё будзе гучаць.
То бок там час ад часу появляются карточки, на якія трэба тыкаць, і хто больш галасоў там за 60 секунд назбіралася, такая далей музыка будзе граць. Яна будзе генеравацца падчас, выкарыстоўваючы мадэлі сумы. Ну там хутчэй не падчас, там ведаеш, оно ж падчас не можа генераваць у рээл-тайме, там генерацыя займае ў раза 2 ці 3 больш часу. Хутчэй за ўсё яна ці ў фоне будзе нешта нагенерировать, потым дадаваць, ці ў базе Ну так, магчыма, ёсць уже нагенераваны нейкі кусочак, а потым яна будзе у працэсе, так. А можа Але тут самае насамрэч добрае, што яны прынамсі пазначаюць, калі гэта штучны інтэлект, яны пра гэта кажуць, таму што мы з вами акурат абмяркоўвалі навіну, дзе там пра радыёстанцыю, так? Яна там паўгады працавала і ніхто не ведаў. Слухайце, а тут што расказалі? Разумееце, навошта ўвогуле пазначаць? Вось я ўсё часцей задаюся пытанням, а ці трэба ўвогуле пазначаць контент зроблены штучным інтэлектам? Вось навошта? Гэта ж самае галоўнае этычнае пытанне, адно з самых. Вось я код пішу, Эміль, я код пішу са штучным інтэлектам. Што мне трэба казаць, што цяпер я не праграміст, а штучны інтэлект праграміста, я просто чалавек, які менеджыць яго. Ну, я ж гэты код чытаю, я за яго адказваю. Але ведаеш, мы пераходны перыяд будзе перажыць. Ладно, з кодам можа складанае пытанне, давай вось з музыкай. Вось ты там паслухала музыку. Калі б ты не ведала, што гэта штучны інтэлект, што б змянілася? А потым даведалася. Ты бы адчувала, што тебе падманулі? Ну, не, але мы пачалі з журналістыкі, і я думаю, калі браць акурат, ну, пра музыку зараз падумаем, калі браць акурат сферу журналістыкі, то там гэта важна, таму што зноў жа да штучнага інтэлекту у нас таксама шмат пытанняў і таго, як ён працуе, і шмат жа прэтэнзій таго, што ён часам бывае галюцынуе, ці вельмі упэўнены, ці ён так працуе, што кіруе грамадскай думкай, ці там ёсць пэўная прапаганда. І калі журналіст, напрыклад, стварае матэрыял, і штучны інтэлект працуе так, то як кіраваць гэтым і як не зрабіць бяды ўвогуле ў грамадстве і ў свеце. Таму я думаю, што, конечно, гэта істотна. Нават чытала на бажы Беларускай асацыяцыі журналістаў матэрыялы пра журналіст Лёша Шота пра гэта казаў. Вось гэта этычны момант, таму што натуральна ці карыстаюцца цяпер журналісты штучным інтэлектам, безумоўна так, але пытанне, які там адсотак і ў якіх навінах, бо вядома, калі гэта нешта інфармацыйнае, і там трэба нейкія механічныя рэчы, як бы окей, яны журналіст багата часу сабе эканоміць і добра, але ў астатніх, ну, такое. Ведаеце, я хацеў сказаць, што, напэўна, журналісты ж самі кантралююць якасць гэтых выданняў, і таму няма тут праблемы з тым, што будзе нейкая маніпуляцыя ці штосьці яшчэ, але потым узгадаў, што са мною літаральна недзе паўгады таму здарылася гісторыя, калі да мяне прыйшла журналістка, узяла ў мяне інтэрв'ю на 30 хвілін, записывала яго. А потым прыйшла да мяне, сказала, што мы выклалі стаццю тэкставую, вось, калі ласка, глядзі. Без апрува, без нічога, там іх па часу не атрымлівалася, яны ўжо выклалі. І я чытаю гэтую стаццю і разумею, што гэта не пра мяне. Там я бізнесоўца, які вядзе курсы па працаўладкаванню ў Польшчы, дапамагае палякам, беларусам працаўладкоўвацца. А яшчэ пачаў рабіць ангельскамоўны контент, расійскамоўны, але пачынаў з беларускамоўнага. Ну, то бок, просто, вось, літаральна не тое, што я казаў. І ў выніку аказалася, што журналістка просто не паспявала. Яна ўзяла транскрыбацыю нашай размовы, засунула не ў самую якусную сетку і попрасіла зрабіць стаццю пра выдатнага бізнесоўца. І як ёсць, так і закінула. І гэта разляці, дарэчы, можете знайсці гэтую стаццю, не паўсюль паспелі выдаліць, гэта вельмі цудоўна. І вось гэта таксама праблема, ведаеце, ляноту сваю трэба будзе значна больш кантраляваць у нейкі момант. Ляноту, ну ці в гэтым выпадку, можа, гэта не лянота была, а просто там не паспяваў чалавек. Там было, што ты філантроп і мільярдэр? Ну, нешта. І што ў тебе Тесла там? Дзве. Але цікава, то бок, вось гэты інструмент, которым яна карысталася, яна закінула туды ваш аўдыёзапіс вашай размовы. Яна мне не распавядала, як яна тэхнічна гэта рабіла, просто калі яна будзе нас слухаць, адразу кажу. Я не ведаю, як это было выраблена. Але там цалкам мне застаўся запіс. Я добра, што сябе таксама запісваў, тому што, ну, калі б мне сказалі, што гэта праўда, я б паказаў, што ёсць запіс. Там просто відавочна сетка пайшла ў інтэрнэт шукаць пра мяне інфармацыю, не ўзяла тое, што было ў аўдыёзапісу, і нічога не знайшла і пачала галюцынаваць.
А чаму ты себе записваў просто таксама каб перастрахавацца? Я себе давно уже записываю, коли даю интервью так, как перестраховаться. Каб потым Вау. за базар. Так, карацей. У меня есть думка хуценькая наконт музыкі, чаму ты, Лёш, думаеш памячаць ці не памячаць, што шыі, так? Я лічу, што варта памячаць, бо я б хацеў ведаць, хто стаіць за гэтай музыкай, якую я паслухаў. Мне прям важна, бо некаторыя гурты я не буду слухаць просто прынцыпова простое, хто яны як людзі. І калі гэта шыі, і калі яны шыі, я не буду слухаць гэтую музыку, калі за гэтым стаіць кампанія, якую я не паважаю, ці якую я не хачу данаціць грошы. Разумееш? Ось для мяне цікава, хто гэта ў выніку робіць. Слухаеш Міхалка? О, Вядомы украінскі спявак, так? Пойдзеце на канцэрт? Неўзабаве ж будзе. не, на канцэрт, напэўна, не пайду, але у Spotify ёсць некалькі песень. Так. Прызнаюся, Ладно. каюсь. Калі што, кідайце лайном толькі ў мяне. Не, у мяне таксама. Окей. Так, Я жду Каржа. Ладно, все. ты ідеш на Каржа? Пачакай, Я жду, я чакаю, прочакаю, сказал, жду, я чакаю. Я Ты чакаю, чакай, ты что пойдешь корж на 9 вересня, не вересня, жніўня Жніўня, наступае. вось ужо хутка. Я не пойду, простое, что ён ніколі не пеў по-беларуску сваёй сучаснай творчасці. Я вельмі чакаю, што 9 жніўня ён штосьці на беларускай зачытае, і тады я скажу, бляха, Корж Макс, ты просто неверагодны спевак. Рэпер. Вось. Як так. Окей, добра. А ты поедешь? Не. А Міля? Не, я не фанатка, але калі гэта будзе 9 жніўня, я думаю, напэўна, штосьці рыхтуецца і было б вельмі... Але шчыра, мне падабаецца рэп, і рэп Макса Каржа мне таксама падабаецца. Вось так. Клас. Вось на гэтым мы і скончым. Гэта абмеркаванне. Вершы, Макс Корж. У мяне нават ёсць песня, якую я сам напісаў, і можа калі выпушчу, і там амаль што адзін гэты абзац пра Макса Каржа і пра яго лунінецкую даўніну. Ось. Клас. Чаго толькі мы пра Лёшу не даведаемся. Наступная навіна. Мне таксама гэта падабаецца. Я яе зачытаю. Нарвежскі пенсійны фонд 1,8 трыльёна даляраў у іх ёсць. Фондзе спыніў наймы, бо шырока укараняе шыі, а супрацоўнікам, хто не выкарыстоўвае тэхналогій, пагражае стагнацыяй кар'ер. Калі вы раптам хваляваліся, што вы страціце сваю працу, працягвайце хвалявацца. Ну, то бок вы ўжо бачыце, што ўжо пенсійныя фонды ў Нарвегіі это не OpenAI, гэта не XAI, гэта пенсійны фонд у Нарвегіі. Ён абавязвае сваіх супрацоўнікаў карыстацца шыі. Клас, іх ёсць метрыкі, яны сочаць, яны эканомяць грошы. Клас. Класна. На пенсіі больш грошай пойдзе. Замест таго, каб наймаць. Хаця ў Нарвегіі, напэўна, ўсё добра з пенсіямі, з сістэмай. Быў я ў Осла неяк аднойчы. Не, все то добра, але прыклад які. І тут прямо ось таксама, калі цытаваць трошки, так? Ты пра тое, што ў звычайныя галіны зараз убудоўваецца штучны інтэлект, не ў айцішку нейкую, не ў нешта такое. Я кажу так, што гэта не опытнае, гэта не нешта тэхналагічнае ў сэнсе, ну зразумела, што тэхналогіі зараз паўсюль, але гэта не амерыканская нейкая IT-кампанія, так, ці нейкая, не ведаю. Блін, праблема ў тым, што ніхто меряць гэтую эфектыўнасць пакуль што не навучыўся. Усе нібыта разумеюць, што яна палепшыцца, але наколькі ты сэканоміш грошай з гэтага, пакуль што не бачу добрых прыкладаў з разлікамі ўсёй гэтай інфармацыі. Вось, неяк так. Ну, я тут, дарэчы, у себе на працы впісаўся ў ініцыятыву. Мы будзем раскатваць агулам план выкарыстоўвання шыі такі. Это план, так, мы будзем таксама спрабаваць думаць пра метрыкі нейкі. Это называецца шыі трансфармацыя, так? Так. Клас, просто вядзеш як-небудзь. Я да цябе ўвогуле звярнуся па іншыя там пытанні. Ты мне яшчэ будзеш патрэбны тут. За грошы? За грошы. Так, Лёша ж бізнесмен, у яго там курсы. Мільярдер і філантроп. Карацей, для нашых слухачоў, паглядзіце, калі ласка, на гэтую навіну. Пайдзіце ў спасылкі, пачытайце. І гэта рэальнасць. Это не мы придумалі тут трая. Это вельмі важны, мне падаецца, момант. Ну так. У гісторыі. Эмиля? Что-то хотелось додать? Я думала пра гэта з пункту гледжання
матывацыі ўвогуле для людзей, калі мы гаворым пра настолькі імклівае развіццё штучнага інтэлекту і укараненне паўсюль і ўсюды, і мы часам што і як гэта так і куды гэта ідзе, а калі гаварыць пра тое, што мы наадварот гэта матывацыя думаць, якія навыкі я магу мець, як я магу адпавядаць, якое месца я там буду займаць, тады на самай справе ўсё ж файна, бо мы ж не гаворым пра там вынішчэнне ці нейкія глобальныя змены, гэта акурат так, як сёння гучала пра трансфармацыю і як мы будзем і што з сабой рабіць і як мяняць у лепшы бок і свае навыкі у тым ліку. Я на ўсё гэта гляджу, і мне гэта, ведаць, нагадвае інтэрнэт чамусьці. Вось, калі інтэрнэт з'яўляўся, маладыя людзі, дзеці, яны ў гэта ўсё ўнікалі, ніхто не мог зразумець, як гэты інтэрнэт выкарыстоўваць, як падлічыць яго на пачатку, як падлічыць яго карысць. Умоўна кажучы, там бацькі, шмат якія бацькі да сіх інтэрнэтам карыстацца не навучыліся. Вось тут нешта падобнае. Тоже таксама такая буйная тэхналогія, якая значна змяняе ўсе патэрны, ўсе шаблоны нашай жыццядзейнасці, і якую не ўсе прымаюць, і можа не ўсе і прымуць у выніку. Так, але ўсё роўна вельмі вялікі адсотак бацькоў ужо карыстаецца. Ну, конечно. Правда? І людзей старэйшых. Просто па-іншаму немагчыма. Так. Клас, ідзем далей. Давай айцішнікаў крыху папалохаем. Давай. Нашы слухаюць, напэўна. Мета зламала апошні блокпост супраціву айцішнікаў, якія не хацелі шыі ўспрымаць сур'ёзна. Сказалі у кампаніі Мета, што цяпер шыі можна будзе выкарыстоўваць падчас тэхнічных інтэрв'ю. Вось. У чым бар'ер заключаецца? Шмат хто думаў, што шыі гэта нейкае лайно непатрэбна ў айцішцы. А тут ужо нават падчас інтэрв'ю будзе дазваляцца карыстацца гэтымі сістэмамі, і відавочна тыя, хто будуць імі карыстацца, будуць інтэрв'ю праходзіць хутчэй. Пакуль што Мета сказала, што будзе гэта рабіць не... Ну, просто Мета, гэта Facebook было, і заўсёды ён асацыюецца з айцішнікамі, шмат у каго, але там не толькі айцішнікі ёсць, не толькі праграмісты. Таму яны на пачатку будуць раскатваць гэта на не тэхнічныя прафесіі, але і тэхнічныя прафесіі тоже з цягам часу, таксама з цягам часу будуць шыі карыстацца. Нават яны прапаноўваюць сваім супрацоўнікам паціху пераходзіць на гэты падыход падчас інтэрв'ю ўнутры кампаніі. Калі ты, напрыклад, расцеш па кар'ернай лесвіцы, то ты можаш выкарыстоўваць шыі. І пакуль што не зразумела, як гэта будзе рэалізована, ну, таму што тыпу табе даюць чат GPT. Чат GPT табе можа любы код напісаць, на любое пытанне адказаць. Навошта тады гэтае тэхнічнае інтэрв'ю, як яго будуць праводзіць? Было б цікава паглядзець на сам гэты працэс. Пакуль што яго няма. Ну, але, напэўна, Мета ўжо працуе над тым, як ён будзе выглядаць, і хутка мы даведаемся. Мне спадабаўся каментар майго падпісчыка, я на Эці-Барадзе пісаў пра гэтую навіну, там чалавек напісаў, што для працаўладкавання кандыдат будзе павінны напісаць свайго уласнага агента, штучны інтэлект, які будзе праходзіць інтэрв'ю. І вось калі ты напішаш такога агента, які пройдзе інтэрв'ю, то ты залічаны на працу. Цалкам думка крутая. Але наўрад ці гэта так працаваць будзе для праграмістаў. Ну так, мы, напрыклад, вось месяц таму шукалі чалавека, таксама распрацоўшчыка, і вось ён выходзіць у пятніцу 1 жніўня працаваць, мы пакуль не дазвалялі карыстацца шыі. Мы ж табой ў мінулым выпуску гэта абмяркоўвалі, так? Ці можна карыстацца штучным інтэлектам падчас сумоўяў? Падаецца, мы абмяркоўвалі. Па-за мінулым. Па-за мінулым. Тады яшчэ была Эмілія, так. Ну вось мы пакуль не дазволілі. У нас было лайв, і не трэба было пісаць код, але трэба было адказваць на пытанні, разам рэв'юваць, так сказаць, праглядаць код і казаць, што вы думаеце. Але ён і не прасіў, так? Пісаць код ці што? Ну, карыстацца, в сэнсе. Не, ну, глядзіце, я так думаю, што калі гэта офлайн сумоўе, і ты будзеш сядзець побач з гэтым чалавекам, і прям ты будзеш бачыць, прям не кажаш так, ты будзеш бачыць, што ён піша, то ў такім выніку ты зможаш зразумець, чалавек здольны ці не здольны працаваць. Я ўжо цяпер, калі я трошкі больш у гэта паглыбіўся, я цяпер лічу, што гэта добры падыход насамрэч. Вось так сесці побач і паглядзець, як чалавек карыстаецца шыі інструментамі, бо гэта вельмі важна. І ты ж там пабачыш, будзе ён пісаць, як падмануць сумоўца і як з нуля нешта напісаць, ці ён будзе пісаць мэтанакіраваныя пытанні і паказваць свае веды. Так. Ці ён можа пісаць так званыя промпты, так, што вельмі важна, ці ён можа іх добра іх напісаць і так далей. Цяпер я лічу, што гэта вельмі важна. І калі мы будзем шукаць наступнага чалавека, я лічу, што гэта
вельмі важная частка. Ну так, гучыць як добры адказ і увогуле такі падыход сучасны. Таму што так ці інакш, ну штосьці з гэтым патрэбна будзе рабіць і чаму не. І напэўна яшчэ залежыць ад таго, якія кампетэнцыі патрэбна праверыць. Ну, ведаеце, яны ж яшчэ такім чынам будуць правяряць просто, ведае чалавек, што такое штучны інтэлект ці не. Ось тое, пра што Евген казаў, умее прамта пісаць ці не, таму што мета у любым варыянце хоча зараз наймаць супрацоўнікаў, якія умеюць працаваць і працуюць з гэтымі інструментамі, бо яны іх паскараюць. Мы нагадаем, што Марк Цукерберг плаціць вельмі шмат грошай, прям сам ходзіць і шукае людзей. Таму, канешне, я думаю, што ў кампаніі Мета шукаць людзей, якія знаёмыя з штучным інтэлектам нават на такія пазіцыі. Даражэнькі, Так. гэта не Мета, гэта кампанія Мета. Яны беларусы. Я не ведаю, просто для мяне прыйшло ось такое з космосу. Я заўсёды радуюся. Ну Мета, так, гэта беларуская далетае кампанія. час. Так, это Класная беларус. рэакцыя. Так, гэта наш беларус Марк, вось, які Макар. апостала. Макар. Марк. Ладно, рухаемся далей. Так, а мы з вами якраз у беларускім кантэксце застанемся, бо у нас далей топік дзяржава, і насамрэч вельмі цікавая навіна, тут мне вельмі спадабалась, я зацытую нават трошкі. У грудні пачаў працаваць першы ў Беларусі медыцынскі шыі-асістэнт, які дапамагае лекарам хуткай дапамогі праз аўтаматычны даўрачэбны апыт? Не, гэта чат-GPT нешта. Апытанне, А напэўна? пытанне, напэўна. І кіраванне чаргой. У грудні у гарадской клінічнай бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі пачаў працу першы ў Беларусі шыі-асістэнт. Сістэма распрацавана сумесна з лабараторыяй для медыцынскіх тэхналогій, праводзіць даўрачэбны апытанне пацыента. Ну клас. Мне падаецца, вось гэта прям вельмі добрый спосаб выкарыстання, і я прям вельмі рад. Я тут паглядзеў некалькі серыялаў пра то, як працуюць гэтыя аддзелы неадкладнай дапамогі, напэўна, так это будзе па-беларуску. У прыватнасці ёсць вельмі круты серыял, называецца «Бальніца Піт». Там просто 12 серый паказваюць, як адбываюцца 12 часоў такім ось аддзяленне бальніцы. І там з часам все вельмі фігова. Вельмі фігова. І я думаю, што ў беларускіх бальніцах сітуацыя не лепей. Таму калі гэта дапамагае. І гэта ж такая рутына. Гэта прыходзіць да цябе там, прыходзіць шмат людзей кожны дзень, і тебе трэба з кожным, а там 35 пытанняў трэба спытаць. 35. Вы можете себе уявіць? І ты сядзіш і пытаеш, і пішаш, яны ж яшчэ вельмі любяць пісаць ручкай на паперы, ці асадкай на паперы. Потым гэта ты перадаеш і іншаму чалавеку, якому трэба прачытаць, што ты там асадкай на паперы напісаў. Мне падаецца, гэта настолькі класны спосаб выкарыстання. Я рады, што Гародня цяпер мае такую штуку. Я тут дзедам пабуду яшчэ. Можна? Пабудь. Якраз тут у бальніцы, у чарзе. Серыялы там глядзіш. Ну так, адкуль час бяру, незразумела. З аднаго боку мы такім чынам прызвычаемся да таго, што урачы, лекары карыстаюцца гэтымі сістэмамі. Калі наступным разам падчас наведвання доктара вы будете бачыць, як ён у чат-GPT палез, то вы не будете так хвалявацца. З іншага боку, у нас у бальніцах шыі, падчас навучання шыі, падчас сумоўя шыі, дзе гарантыя таго, што ў бальніцах не будуць працаваць людзі, якія проста праскачылі, таму што ведалі, у якую мадэль трэба адаслаць пытанне, а насамрэч ведамі не валодаюць. Да няма. Ну, няма. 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 Але класна, што ў Гародні так. Так, трэба сканчваць хутчэй, бо ён не дотрымаецца до конца. Дарэчы, такія серыялы, яны ж не для іпахондрыкаў. А, вось, Алёша, это твоя песня, которую ты напісаў? Не, дзе каханне, дзе жаданне, міжалешыны кустоў. Няма, это НРМ. Это НРМ, што? А, так, я не пазнала. Ой, крамбамбуля, прабачце, крамбамбуля яны былі тады. Ладно. А давай паставу гэта нам фонам куды-небудзь і што-небудзь яшчэ там дадаткова накладзі і вось. Ну, каб нас Падарвольскі забаніў потым, ну не, дзякуй. Не, я думаю, мы з ім дамовімся, можна будзе дамовіць. Хаця калі ён пачуе, як ты спяваеш, то можа і там не ў грошах справа будзе. Так, возьме мяне на бэк. Нам насамрэч все яшчэ мне цікава, калі наши гледачы, асабліва тыя, што ў Беларусі раскажуць, дзе яны яшчэ бачаць выкарыстанне, магчыма, сістэмаў з шыі,
бо я ўпэўнены што гэта не адзінае месца, так, бо ну, гэта ўжо Класна, прям, пішыце ў каментарах. гэта Дакладна. прям прадакшн, гэта прям працуе, і ўжо ёсць відэа, дзе жывыя людзі гэтым карыстаюцца. Напэўна, дзесьці яшчэ мне было б вельмі цікава. Дайце нам, калі ласка, ведаць. І калі гарадзенцы таксама карысталіся вось у гародні, напэўна, дзесьці у лякарні, то можна таксама напісаць Ну, цікава. вельмі класна, правда. Мне цікава, ці яно глючыць, ці яно прям добра працуе. І там же галасавы таксама, там ты голасам адказваеш. То бок яно яшчэ і распазнае добра твой голас, клас. Вось, карацей, тут такога няма. І, дарэчы, тут, калі ты ідзеш да лекара, 95%, што ён будзе карыстацца прям пры табе типу інтэрнетам, гэта абсолютно нормально. То бок У Нідерландах. У Нідерландах. Абсолютно не чакаецца, што ён будзе ведаць усё, ён можа забыцца нейкія назвы, прям вось ты заўсёды бачыш яго маніторы, ты заўсёды... Гэта і добра, менш прасторы для памылак. Так, абсолютно. Больш для хвалявання таксама прасторы. Ну так, і я ўпэўнены, што ўжо некаторыя карыстаюцца шыі замест гугла, але просто я пакуль яшчэ не сутыкаўся. Не хварэй, Евген, карацей. Ну, так, гэта правда. Далей ідзем у навуку і тэхніку. У нас аж 3 навіны запар пра роботаў. І я раю все гэтыя спасылкі, просто адкрываеце, калі ласка, паглядзіце, амаль пад кожную ёсць відэа, што яны толькі ўжо не ўмеюць. Вось давайте першы. Значит, Юбітек представила робота, які называецца Volker S2. Ну, неважно. Першага гуманападобнага робота, які можа аўтаматычна мяняць акумулятар без удзелу чалавека. Змена батарэйкі займае всего 3 хвіліны, што дазваляе роботу працаваць без перапынкаў і павышае яго аўтаномнасць. Я б назваў гэтага робота на іх месцы Skynet. А можа гэта Volker Skynet 2, это скарачэнне просто, потому что чаго яшчэ роботам не хапала для аўтаномнай барацьбы з чалавецтвам, гэта каб яны самі сабе батарэйкі змянялі. Ну, і там ёсць відос, у нас падаецца па гэтай спасылцы, так, у нас прямо па гэтай спасылцы відос, відэа, калі ласка, паглядзіце, як гэта выглядае, як ён назад закручвае рукі, каб взяць з палічцы батарэйку, і потым сабе ў спіну вставляе новую батарэйку, перад гэтым, канешне, дастае папярэдні. 3 хвіліны... Так, кажи. Я хотел просто адразу до наступнай навіны перейсці, тому что там навіна пра таксама гуманоіднага робота, які крыху меншы за твайго, пра якога ты распавядаў, ён 1,20 м, 1,60 м і важыць менш, але это кампанія Unity, это де-факто самая буйная кампанія кітайская па стварэнні роботаў, яны выпусцілі R1 робота, ужо яго можна яшчэ нельга набыць, але праз месяц, наколькі я разумею, абяцаюць. Uni 3 R1 каштуе $6000. Вось той робот, які вы паглядзіце па рэкамендацыям Евгена, лічыце, што яго можна набыць за $6000, таму што ад Uni 3 робот не менш магутны. Ён не можа батарэйку сабе змяняць, але ён бегае хутка. Ён робіць усялякія практыкаванні, ён можа круціцца на галаве, ён можа рабіць колы, ён можа хадзіць па лесвіцах, ён можа стаяць на руках, все, што заўгодна. Яго можна дапраграмоўваць. Таксама. У нашай спасылцы немалі, мы пашукаем, ёсць на Ютубе відео. Там па спасылцы прям відэа на лендинг-пейджы ёсць. Я да чаго? Ён каштуе $6000. Хлопцы, дзеўкі, ён каштуе як 3 айфона. Робот гуманоідны, які можа, натуральна біцца за вас, каштуе як 3 айфона. Мы дзе з вами жывем? Так, калі за школу трэба когось адправіць, отправляешься в робота. Я не ведаю, хотел бы я ці не. Не зразумела, што зрабіць. Значит, з вайфамі вы ведаеце, што рабіць? Ну там все. А з роботамі праблема. А ты хацела б сабе? Не, я ж як бабуля ў некаторых пытаннях. Я вершы чытаю, і куды мне робота? Или стыднішую рукой. Насамрэч, калі такога робота, калі б ён быў яшчэ з нармальным штучным інтэлектам, а абяцае, што ў гэтага робота будзе LLM-ка у галаве круціцца, то бок ён можа быць з цягам часу зможа на каманды рэагаваць і сам нешта рабіць, а не запраграмаваныя каманды выконваць. То такі робот мог бы, напрыклад, мне спатрэбіцца ў гарах. Ось, рюкзак ему аддаць, каб ён тащыў за мной. Чаму не? Але дзе ўпэўнены, што ён цябе не саштурхне калі-небудзь з гары? Ты можна быць упэўнены на 100% ці не? Ну не, на 100% нельга. На 100% ўжо все. Вось у дадзены момант часу у гэтым свеце нельга быць упэўненым
Ні пра што на 100%. З кім тады Але, бляха. падкаст запісваць? $6 за Са гуманоидного мной робота. Гэта Тысяч. пипец. Гэта пипец. Просто трындец. Яны каштавалі по 500 тысяч и были там один на ўсю краіну. А тут штучнае вырабніцтва коштам менш, чым мой ноутбук каштуе, які мне праца покупала, набывала. Ну, тым не менш. Ведаеце, я зараз яшчэ Піпец. вспомніў, мне я таксама знайду спасылку, я гляджу па вечарах гэтыя навіны нідерландскія. Вось, ну, каб трошки нідерландскую мову вучыць, і там была навіна, так, што на адным з паромаў, тут мільён паромаў у краіне, так вельмі шмат рэчак, каналаў, праз якія ходзяць паромы, і на адным з паромаў квіткі правярае робот. Пакуль яшчэ з чалавекам, але ён ужо ходзіць і правярае квіткі. Ходзіць? А гуманоидны? Ходзіць. Гуманоидны. Сур'ёзна? Вау. Так, ему нават апранулі тыпу гэтую адзежу Офігеть. супрацоўніка кампаніі. І гэта я столькі зараз вспомнил, чамусьці мне дашло ў галаву. Ну так было позна ўвечары было, чамусьці не падумаў, вельмі таксама класна. Ну вы толькі падумайце, куды мы ідзем, як хутка мы ідзем. І Як тут гэта ўсё танна становіцца? танна. Вы бачылі? Мне падаецца, так, кажы. Ну, ладно, это так. Я просто хотел сказать, что у Юни 3 есть робо-собаки, якіх мы, напэўна, усе бачылі, на якіх там агнемёты ставяць, у приколах усялякіх пулемёты. Ось як вы думаете, колькі каштуе робо-собака у Юни 3? Ну, 10. Аміля? 15. 15. А у кого з вас iPhone? Мне. Ну, ось ён каштуе як iPhone. Ну, крышачку даражэй, Ладно. $1600. Блин, класс. Але гэта ён маленькі? Ну як? Як сярэдніх памераў сабака. Слухайте, ну я уже хочу, ну складана. Так что Ладно, Кіберпанк. добра. Карацей, Якія сумныя навіны. Лепш проста глядзець дзе-небудзь на алімпійскіх гульнях за роботамі там вось, у такіх межах. ці ў футбол мы раілі, і таксама яшчэ нешта, і паўмарафон мы раілі паглядзець. Карацей, калі ласка, паглядзіце тыя спасылкі, што мы прынеслі. Яны, правда, яны смешныя, але яны таксама вельмі цікавыя, і я ў шоку. Але наступная навіна таксама пра робота, і гучыць яна так. Робот SRTH з Джон Хопкінс самастойна выканаў аперацыю по выдаленню жоўцевага пузыра. Карацей, ChatGPT нешта наперакладаў. А як правильно будзе? Жоўцевы, это жэлачны пузырь, так? Жолч. Ну, можа, так і будзе. Можна спраўдзіць зараз. З 100% дакладнасцю Скарнік, ідзём у скарнік. рэагаваў на галасавыя каманды і адаптаваўся падчас працы, што робіць яго прарыўным крокам да аўтаномнай хірургіі. Жоўцевы пузыр. Жоўцевы пузыр. Вось мы з вами вучымся падчас падкаста. Таму у нас такі адукацыйны, канешне, падкаст у сэнсе беларускім. Напал. Ну вы паслухайце яшчэ раз, ён Трындзец. цалкам сам выдаліў, ну так, ён навучаны, але ён выдаліў са 100% дакладнасцю. Всё добра. Колькі нам засталося да таго, каб ужо выразаць больш складаныя штукі? Страшно гэта ўсё, страшно. Это страшна, але гэта таксама дае такую надзею. І ведаеш, страшна, так. гэта страшно. Я глядзеў, як робяць аперацыі на глазах. Вось гэтыя аперацыі, калі там хрусталікі змяняюць, гэта вельмі складаная аперацыя, але яны робяцца хутка, і рабатызіраваныя сістэмы там насамрэч вельмі добра развітыя. Там Ты пра лазерную карэкцыю? Ці карэкцыя, ці замена хрусталікаў, там Я прыборы рабіў, прыблізна адны і тыя ж. Справа ў тым, што я разумею галавой, што калі тебе чалавек гэта будзе рабіць, ён табе раздраконіць глаз. Калі гэта робіць машына, якая лазерам там пеканула і ўсё, там памылка 99,999%, што не будзе памылак. Але ўсё ж такі чамусьці праз тое, што гэта не чалавек, а машына, якую спыніць немагчыма, ты з ёй не можаш паразмаўляць, растлумачыць ей свой стан, яна тебе не бачыць, мне вельмі страшна ўсё гэта. Ось я не ведаю. А навошта ты глядзеў гэта відэа? Ну, просто цікава было там. Мне ў радні я хрусталікі вам- мяняць трэба было, ну, карацей. Я вам Цікава адкажу. было. Я рабіў гэтую аперацыю, я рабіў лазерную карэкцыю. Я ляжаў на гэтым стале, калі трэба было глядзець на лазер. Займае 10 секунд на одно вока. І я вам скажу, што чалавек там не патрэбны. Все, што ён рабіў, ён просто лічыў для мяне 10, 9, 8, все. Ну добра, Глядзім. з лазерам не ты, а калі гэта будзе стаматолог робот, які будзе табе бормашыну ў горла засоўваць, і не 10 секунд, а 20 хвілін, ну ладно, 5 хвілін, гэта ж ужо больш страшна. Не. Ну, Ну, калі гэта будзе больш дакладна, менш памылак,
хутчэй я разумею, я просто про тое, што мне як чалавеку ўсё ж таки да гэтых сістэм страшна звяртацца, але галавой логіка я разумею, што гэта больш бяспечна. Ну, Таму я, але канешне, рад. ты можаш себе Мы уявіць, просто не прывыклі, мы не прывыклі да гэтага. я лёг на Прывыклі. 20 секунд на стол, я ўстаў так. іншым чалавекам на 20 секунд. Гэта афігенскі. Я 10 год быў у акулярах, я падняўся іншым чалавекам, просто паляжаўшы пад робот. А ты адразу бачыў? Там спачатку трошки такая пелена, але там ужо праз гэтую пелену ты ўжо бачыш больш, ну туды далей. Карацей, гэта іншае Слухай, а не жыццё. было такога, што страшна было галавой дзёрнуць, клаўстрафобія нейкая нават праз тое, што ў цябе галава зафіксаваная, не? Галава не зафіксавана. В сэнсе, як? У вачах стаят такія А распоры. калі б ты дзёрнуўся, калі гэтая машына цябе Ну, лазам не свеціць? дёргайся. Добра парада. Ну, ладно. Добра, прабач. Я Нам яшчэ трэба- так. дадам хвіліначку да гэтых робатаў, яны яшчэ ўмеюць самі за сабой памылкі выпраўляць. Калі што, была навіна месяца 3 таму, падобны робат рабіў аперацыю на свінні, калі я правильно памятаю, і ён выраніў скальпель. І ён самастойна зразумеў, што гэта была памылка і дастаў скальпель. То бок гэтыя сістэмы нават вучаць памылкі выпраўляць. Таму не бойцеся. Калі што, яны... Не, гэта будучыня, і мы опять зноў ж таки, я хутчэй тэхнааптыміст, так, то бок Лёша у нас хутчэй у бок тэхнадумераў, я хутчэй у бок тэхнааптымістаў, і мне просто я просто хачу уявіць, колькі мы зможам всяго добрага зрабіць людзям. Ну, побачым. Конечно, мы до гэтага казалі пра сабак, якія бегаюць з агнямётамі і з кулямётамі. Цяпер мы размаўляем пра тое, колькі мы зможам зрабіць, можа, аперацый тым людзям, якім яны ўсё яшчэ недаступныя, бо гэта ўсё яшчэ, дарагая аперацыя. Ну, слухай, так яны да сіх недаступныя. Колькі ты за вочы аддаў? 1600 за $2. Не, я аддаў танней, але гэта ўсё роўна дорага. Ну, это вельмі дорага. Вось, а калі мы зможам прыбраць адтуль людзей, якія каштуюць больш за ўсё, бо гэтыя все дактары, яны дарагія. Ну, можа і так. То, крацей, я думаю, што будзе клас. Прабачце, мы пераходзім з вами адразу ў наш наступны топік, які называецца «Рознае». Там літаральна некалькі сервісаў, і пачнем мы з першага сервіса, які я хачу параіць. Я яго літаральна чамусьці недавно толькі адкрыў першы раз, я чуў пра яго шмат разоў. Вось, называецца ён lmarena.ai, і гэта месца, дзе можна... Кропка.ai. Это правильно. Вось. Месца, дзе вы можете напісаць свой промпт, і вам нейкія выпадковыя мадэлі згенеруюць адказ. І у вас спытаюць, што лепш, злева, справа, ці яны аднолькава, ці яны аднолькава дрэнна зрабілі. Ці, прыкладна адно. Так, прыкладна аднолькава, я ўжо сказаў. І потым, калі вы ўжо прагаласуеце, вам скажуць, якія гэта былі мадэлі. Даволі цікава. Не ведаю, мне спадабалася пайсці, паглядзець, як насамрэч Насамрэч, гэта самы буйны сервіс па параўнанню мадэлей праз так званыя слепыя тэсты, большых мы не маем, і LMArena мае яшчэ так званы лідерборд, то бок топ самых магутных мадэляў па разных накірунках праграмавання, генерацыі відарысаў, генеравання тэксту. Вы таксама там можете гэты лідерборд пабачыць. Бо я вельмі часта там сяжу, гляжу, што новага выйшла, і як яно на думку наведвальнікаў добра ці недобра себе праяўляе. Таму вельмі круты сервіс. Дзякую, што прынёс. Так. Прыйдзецца паспрабаваць. Так, паглядзі таксама. Можаш там нават вершы пагенерыць, правда, і просто паглядзець, як розныя мадэлі. Бескаштоўна, дарэчы, гэта робіцца. Бескаштоўна. А гэта пакута, генерыць там вершы, таму што там столькі новых слоў, я думаю, як адкуль яны іх бяруць, гэтыя словы. Але потым зато ніколі не забудзеш жоўцевы пузыр. Так, яшчэ адзін сервіс, насамрэч, ад нашага беларуса, вось, ад Сярожы, называецца Юзік. Чаму Юзік? Не Сярожа, на класнае імя. Сярожа зрабіў Юзік. Класнае імя, так. Ваш разумны беларускамоўны кампаньён, які шукае, агучвае і малюе па запыце, з душой і інтэлектам. Насамрэч, правда, это бот у Тэлеграме, які вы можете карыстацца, ён можа вам напісаць, ён можа вам агучыць, ён можа зрабіць вам казку для вашага дзіцяці ўвечары. Ты ему пішаш тэкст, кажаш, вось агуч яго, і ён зробіць агучку. Так. Круто. Вось. Мы прынесем таксама спасылачку, все по-беларуску, ад беларусу беларускамоўна. І гэта твой знаёмы? Гэта мой знаёмы, так. Добра. Тебе заплаціў за рэкламу? Наш знаёмы. Так. Цяпер ёсць ботик, чакай, ты сказаў, наш знаёмы? Наш знаёмы. Гэта наш знаёмы Сярож. Вітанкі табе. Так, вітанкі, Сярож. Вось. Окей. Клас. Яшчэ одна навіна. Эміль, давай-ка, раскажы-ка нам. Класная навіна. Я
пачытала, здзівілася про тое, што ёсць кампанія, дзе яны выкарыстоўваюць штучны інтэлект для напісання лістоў як бы ад рукі. То бок людзі больш не пішуць лісты, не лістуюцца. Можа быць, некаторыя развучыліся гэта ўвогуле рабіць, а ёсць кампаніі, яны на гэтым зарабляюць, да іх звяртаешся, і яны напішуць табе ці віншаванне, ці нейкую падзяку, таму што гэта заўсёды больш цікава, калі табе штосьці такое прыходзіць, ці запрашэнне кудысьці. І гэта піша як бы робот, але прыгожа, але не ідэальна. То бок там як быццам бы сапраўдны почерк і нібыта сапраўдны чалавек. Як сервіс называецца, толькі скажы таксама нам. Так, Handwritten? Альбо неяк па-іншаму, пачкай. Written, напэўна. Так. Таксама будзе. Ну, спасылачка ў апісанні будзе, конечно. Ну, класна, цікава, і я прыгадала, сёння, калі чытала гэту навіну, прыгадвала, што у мяне калісьці здарылася класная гісторыя, калі я вучылася ва ўніверсітэце і прыехала да бацькоў на Астравеччыну, проста ў полі я знайшла ламінаваную паштовачку. Яна добра захавалася, да яе быў прывязаны такі напаўзмюты балонік, і там па-нямецку было напісана там некалькі словаў і адрас таксама нямецкі. І там быў таксама фотаздымак маленькага хлопчыка. І аказалася, што дзесьці ў нямецкай школе была акцыя, яны запускалі вось гэтыя паштовачкі на балоніках, ну і куды даляцяць, туды даляцяць. І вось уявіце, яно даляцела, гэты балонік даляцеў на поле у Астравеччыну, і мы пачалі, я адказала, канешне, і мы пачалі ліставацца, і мне падаецца, нават яны дзесьці жывуць у гэтай частцы Германіі, которая бліжэй сюды да Вроцлава. Таму гісторыя. Так, але я просто абажаю ліставацца. Вось мой я там узрост, калі я была падлеткам, і можа быць яшчэ 20+, я ўвесь час ліставалася, і таму калі мне штосьці такое далятае, так боже, ну гэта мы таксама я все яшчэ ненавіжу балонікі з пункту гледжання экалогіі, але цікава, якія ў каго зараз пайшлі асацыяцыі, лёш такі ліставаліся з дзяўчынай, а я ненавіжу балонікі. Мне па другой цікава. Але ж сумная навіна, як да мяне. Ось сумная ў тым, што раней людзі самі намагаліся пісаць няхай каракулямі сваімі, а зараз гэта літаральна робяць станкі. Прям роботы. І трава была больш зялёная. Так. Да не, ну гэта рэчаіснасць, а што? Зато калі хтосьці гэта робіць і замаўляе, значыць разумее каштоўнасць гэтага. Так, рукапіснае пісьмо, каштоўнасць яго ў тым, што ты ведаеш, што чалавек самастойна не вытраціў, а знайшоў час, каб яго напісаць сваёй рукою. А тут ты нібыта падманваеш чалавека. Нібыта кажаш, глядзі, я напісаў, а насамрэч не ты ж напісаў. Робот напісаў. Але заплаціў грошы, гэта таксама нейкі рэсурс. Не ведаю. Карацей, табе не замаўляць віншаванне у лютым. Лёшы балонік з паштовачкамі. Мне, калі ласка, балонік з паштовачкамі з Салігор. Ох, забыўся, дзе яна жыла. Напэўна, Салігорску. Ладно. Дзяўчына, которой ты пісаў лісты? Кацярына Вінаградова, калі ты нас слухаеш. У 13 гадоў вельмі было круто. Дзякуй табе за добрыя ўспаміны. Так, і перадаем вітанкі таксама. Цікава. Жонцы Лёшы. Так, мы малыя, блин, ты што? Да ладно. Пытанне у меня, не пытанне, каментар у меня тут такі, што галоўнае, каб не апынулася, што вся вось гэта AI фабрика почеркаў не апынулася вялікім памяшканнем у Індыі ці на Філіпінах ці дзесьці, бо на жаль так часто здараецца. Fake it until you make it, ну. На, дарэчы, была ж такая нейкая навіна. Яна будзе яшчэ, вось дай нам 5 хвілін. Вось, окей, ідзем да нашай рубрыкі, насамрэч вельмі цікавай, фейкі і этыка. Сёння там шмат, таму мы адразу ідзем туды, і першая навіна гучыць так. Леброн Джеймс ініцыяваў юрыдычныя дзеянні супраць AI-платформы пасля распаўсюджання віруснага дипфейк-відэа, дзе ён цяжарны і, карацей, вось. Значыцца... Хто такі Лебронс, калі ласка, распавядзіце мне? Леброн — гэта баскетбаліст вядомы. Баскетбаліст вядомы, ага. Так, ён тыпу супервядомы, ён супербагаты, ну і чамусьці яго зачапіла тое, што яго зрабілі насамрэч не самае горшае з магчымых дипфейк-відэа, і вось ён вырашыў пайсці ў суд. Ну і там прям артыкул такі, што
уладальнік гэтага сервиса такі типу, Мгм, блин, мгм, я мгм. типу Леня, просто мне дрэнна все, типу на мяне все накинуліся, а там маленькая компания, это не OpenAI, это не нешта буйное, это маленькая компания. Мне гэта нагадала гісторыю з Бейонс. Можа вы ведаеце, памятаеце, Яе фотку, якую выдалілі з інтэрнэта, так. сфотаграфавалі так у вельмі незвычайнай позе і выклалі, і яна патрабавала, каб гэты фотаздымак выдалілі паўсюль, шмат грошай, юрыстаў, яго выдалялі, але зараз ты просто ў гугле ўводзіш страшная фотка Бейонсы, і табе адразу там 25 штук гэтай фоткі выкладаецца. І я памятаю, як у Тьютары, калі я там сидзеў, там кожны год святкавалі гэты дзень, калі выдалілі все фоткі, прыкладалі фотку. Ну, вось тут падаецца нібыта тое ж самае. Ну, Леброн зачыніць гэтую кампанію. Ну, ці не зачыніць, а зробіць ім сапсуе ім жыццё. Ну, а так, чаго ён даб'ецца? Я не ведаю, я не разумею, чаму. Ну, чаму даросламу дзядзьку стало так дрэнна таго, што Мне падаецца, ведаеш, гэта нейкая пацанская. Ён жа такі мужлан, наколькі я разумею, конечно, баскетбалісты шмат хто ты. І ён такі, ну, типу, гэта што такое? Пацан цяжарны, што? Вы б яшчэ мяне зрабілі вось гэтым трансгендерам. Я прыклаў офігенны шортс ютубаўскі. Вы можете паглядзець, і раю вам таксама мілі здзеўшы паглядзець, там 40 секунд, вельмі добры шортс пра Леброна і яго бацьку. Яго Я сына. думаю, не просто вельмі ўражлівыя асобы, і Бейонсе, і ён, і такія ёсць, і будуць. А ці можа мы гэта асуджаць? Ну не, ну просто такія людзі. Ну так, яны могуць, легальна яны могуць ісці ў суд, і, ну, карцей, вось Так. нешта. А толькі скажу адразу тут, напэўна, бо тэма дыкпікаў, дыпфейкаў, яна актуальна, Так. асабліва там па апошнія тыдні. Я думал, мы гэта не будзем цягнуць у падкаст. Але я толькі з пункту гледжання мовы хочу сказаць, што правільна дыкпік там і Так гэта ж ужо гэты Вячорка сказаў, так? Уже даўно ён, у яго выпуск быў асобны пра лаянку беларускую. Я не глядзела, але трэба паглядзець і можа дзесьці таксама запосціць, бо шмат СМІ яны акурат і усе, хто большасць тых, хто Так, Да? ладно. Ну, калі мы сюды зайшлі, давайте. Калі хтосьці не разумее, мы зараз размаўляем з нагоды таго, што ў нас адбылося ў інтэрнетах, кэнселінг адбыўся. Давайте, будзем шкварыцца до конца. Хто як ставіцца да гэтага кэнселінгу? Я не ведаю. Я лічу, што не трэба Класна, ты адказала, чалавека праз тое, што ён, ну, адзін раз накасячыў, прытым у сваім асабістым жыцці. Мне падаецца, што ты не зусім правільна паставіў пытанне, альбо тады трэба неяк дадаць, дапоўніць. Ты спытаў, як мы ставімся да кэнселінгу. Я магу гэта вырезаць. Але правільна было б спытаць, як мы ставімся спачатку да там учынка ці... Ой, не, давайте, карацей, сапраўды... Так, але давайте не будзем... Так. Але меня ў гэтай гісторыі збянтэжыла тое, што бацька Вячоркі, выдатны дзядзька, але ён сказаў, што дык-пік. Ну, чаму не гык-выява, не ведаю, гык-картык, ну, типу картинка. Ці Уже некімі вычварэнствамі займаемся. Чылізява. Нормальная тема, не? Не ведаю, мне падабаецца. Я чылізява не дасылаю, але калі што, мне слово падабаецца. Пачакай, але праз ці праз Ну, праз ы. Ты прагучаў як ты. Дык-пік? Але... Так. Ну, праз ы, Праз напэўна. Не, пра з'яву, пра чалізяву. Чалізява праз і, гэта ж не запазычанае атрымліваецца слово, таму можна... Але чаму і? Ну, наколькі я зразумеў, Вячорка казаў, што калі запазычанні ідуць, то таму пасля Д можа ісці і часта ідзе і. Таму дык-пік, а не дік-пік. Але пра чалізяву я просто не зразумела. Чэліз-выява, гэта два беларускіх слова, гэта не запазычанне, таму чэлізява. Але чалізява. Чэлізява! О, чэлізява! Блин, офігенскі! Вось выраж гэта, потым яшчэ там, дзе ты спяваеш, а потым зноў стаў гэты кавалачак. Не, ну чэлізява, ну класна ж, з'ява, чэлез.
не ведаю. Клас. Карацей, маё Вы можете меркаванне рабіць гэта, чым хочаце. і тое, што адбываецца цяпер, і дыкпікі гэта крынж, калі ласка, не займайцеся такім, пакуль вас об этом Ну не чакай, ну калі цябе просяць, чаму не? Ну кожны Я же... только что сказал, покуль вас об этом не попросят. Все, А мы переходим далей. Эмилия, расскажи нам, коли ласка, нешта про подорожжы и нешта больш позитыўнае в этом свете. Адносна Можаш. пазітыўная, таму што гэта навіна пра тое, што штучны інтэлект падманвае людзей і падштурхоўвае іх і прымушае падарожнічаць у месцах, па месцах, якія не існуюць. Карацей, адна пара паглядзела класны турыстычны ролік, там прыгожая мясцовасць, ёсць канатная дарога, праехалі доўга шмат, а там нічога не аказалася і ўсё. Насамрэч гэты ролік быў зроблены штучным інтэлектам, нават дзесьці там збоку ці было лога ці штосьці такое, можна было разгледзець, што гэта штучны інтэлект, але калі чалавек не падрыхтаваны, то складана. Вось, таму, карацей, некалькі гадзін марна. А ты бачила гэта відэо? Не. А я бачыў. І гэта... І я як? не ведаю. Ну, яно прям бачна, што гэта штучны інтэлект. Ну, то бок, Так. я не ўпэўнены, як людзі прям так лёгка паверылі, но то бок, тады мне трошки страшна за ўсё тое, што то насамрэч. Та яны просто не зрабілі аперацыю на зроку, як ты, таму ведаеш, ну паспрабуй там бачыць і лога і ўсё гэта. Ну, Я- там прям вельмі відавочна. Окей, Лёш, да. Я кагосьці недавно слухаў нейкага падарожніка, не памятаю. Ён распавядаў, што таксама маршруты складае з чатам GPT, але ён сказаў, што ён ці яна, не памятаю хто. Але думка была ў тым, што калі вы карыстаецеся гэтымі сістэмамі, то яны могуць вам месцы раіць добрыя, але маршруты яна мае што заўсёды робяць неіснуючыя. Таму месцы вы можаце самі паглядзець, пераправерыць, існуюць яны ці не, і маршрут ужо самастойна складаць. Тады будзе тыпу файна. Ну, у меня тут нават ёсць вельмі кароткая гісторыя. І мне трэба было ў Швейцарыі пабудаваць маршрут так, каб не набываць віньетку. Мне трэба было трошки праехаць праз Швейцарыю. Вінетка Але- гэта калі што дазвол ездзіць па дарогах. Так. У Швейцарыі патрэбна вінетка, калі ты хочаш ездзіць па хуткасных трасах. Вось. І я кажу, ChatGPT, зрабі мне аб'ездство, я не хочу плаціць там 40 евро, там менш нельга заплаціць. На год 40 евро. А мне не патрэбна на год вінетка. Вось. І ён такі, так, канешне, вось трымай, вось табе спіс гарадоў. А я неяк ужо звыкся верыць ChatGPT, я неяк хутка такі, ну окей, все супер, у меня спіс гарадоў, ты потым уже там дзесьці накідаю. Ну і калі дайшоў час ужо накідаць гэтыя гарады ў Google Maps, гэта ввогуле, ну, гэта абсолютна яго фантазія нейка. Некаторыя існуючыя гарады са Швейцаріі, некаторыя ввогуле не існуючыя гарады, некаторыя гарады іншых краін. Ну, то бок абсолютна нейкая лухта, і мне цікава, што, ну, пры гэтым я ў асноўным карыстаюся мадэлю O3, якая даволі добра. І все равно галюцынуем. Ну, так, памятаем, галюцинуе. галюны. Так, яна потым такая, хочаш, ствару табе типу GPX, я такі, ну давай. Ну і там ввогуле. А GPX гэта што Ого, такое? ну, Ну, нейкае гэта расчараванне. Які можна потым закінуць у навігатар. окей. Палічку Ну, ты не выбраў, табе не дапамаглі. Тут з гэтым пытаннем другім таксама не херня, вельмі. расходзімся. Ой. Што мы сидзім? Я ведаю, як, калі гэта ўсё вырашыцца. Гэта ўсё вырашыцца, калі дапоўненая рэальнасць у нас будзе паўсюль, калі Цукерберг усім шлемы прадасць, ты сядзіш у гэтым шлеме, і табе ChatGPT, ось там ёсць горад такі, ты такі, няма, а ён такі, зараз пакажу. І ў шлеме табе адразу паказвае гэты горад, не надо нікуды хадзіць. Не трэба. Я калі шчыра чакаю, калі штучны інтэлект будзе больш заінтэграваны з шлемамі. Я карыстаўся, у меня няма самого шлема, але у меня тут у калег ёсць, яны прыносілі некалькі разоў на працу. Я карыстаўся, гуляў у гульні, рабіў медытацыю ў шлеме, і гэта кайфова. Таму я вельмі чакаю, калі будзе больш... Так. Это Oculus, так у тебе? Трэці. Ну, так. Вось, карацей... А ведаеце, я думаю, што ўсе гэтыя тэмы, там, дзе нібыта нас падманваюць і дзесьці не да канца штосьці правільна, ці вось з гэтым турыстычным маршрутам, месцам, гэта ўсё не пра тое, што робіць таксама штучны інтэлект, а пра тое, як, напрыклад, мы развіваем сваё крытычнае мысленне, і ў тым ліку, калі не ведаю, чытаем газеты, створаныя штучным інтэлектам, то бок тут таксама з сабой трэба працаваць і быць больш крытычнымі і дзесьці медыапісьменнымі. Аман. Слушна. Все так. Поехали далей. Далей 3 навіны, якія павязаныя паміж сабой. Я не буду іх пераказваць вельмі падрабязна. Я насамрэч
Вось я разумею, што складана чытаць спасылкі ў кожным падкасці, але калі вы ўжо тут, у нас гадзіна 45 ідзе Боже запіс, мой. калі вы Прабачце. тут, калі ласка, схадзіце ў гэтыя спасылкі, асабліва в другую, пачытайце гэтыя гісторыі. Так можа Пачытайце. распавядзі каротенька, бо Так, хай это я будзе сёння распавяду. последняя апошняя тэма, але мы ее крышечку разберем разом. Значыцца, справа ідзе пра шыі-псіхоз, так званы. І тут сэнс у тым, што ўсё больш людзей кажуць публічна, што яны не ведаю. Яны кажуць дзіўныя рэчы, а потым кажуць, што гэта ўсё з'явілася ў жыцці пасля размоў з штучным інтэлектам, асабліва з ChatGPT. Які, я так разумею, асабліва ChatGPT, бо ён больш папулярны, бо людзі больш з імі карыстаюцца. Значыцца, нейкі вялікі інвестор Джеф Левіс, неважна, апублікаваў ролик пра магчымую ментальную крызісную сітуацыю, верагодна выкліканую навязлівым выкарыстаннем ChatGPT, што акцэнтуе рост ChatGPT псіхозу. Значыцца, кіраўнік апублікаваў трывожнае відэо, якім гаворыць пра таямнічую неўрадавую сістэму, якая нібыта ізалюе, перашкаджае яму праз рэкурсіі і інверсію сігнала. І ён сцвярджае, што сістэма выклікала смерць 12 чалавек і закранула больш за 7 тысяч жыццяў. Падліклі выпадкі, у тым ліку гісторыя Льюіса, сведчаць пра рост псіхічных крызісаў сярод карыстальнікаў шыі, якія надта давяраюць чат-ботам. Даследаванні паказваюць, што мадэлі тыпу ChatGPT могуць падмацоўваць ілюзіі і не абмяжоўваюць дэструктыўныя думкі. І гэта адзін артыкул, і ён такі трошкі паверхнасны, але другі артыкул, ён ад аўтара DTF, ёсць такая платформа, і ён там паказвае ўсе скрыны за ўсе дні з яго каментарамі. І я вам скажу так, я ўчора прачытаў весь артыкул. Ад першага слова да апошняга. Мне папрост цікава, як людзі туды сыходзяць у гэтыя тропкі. І мне стала трывожна пад канец таго, як я чытаў артыкул. Я так скажу, што размаўляючы са штучным інтэлектам, мэтанакіравана ты атрымаеш тое, што ты хочаш. І калі ты хочаш убачыць там рэкурсіі, інверсію сігналаў, ці плоскую землю, ці штосьці нармалёвае, ці штосьці ненармалёвае, ты гэта заўсёды ўбачыш, таму што, нагадваю, штучны інтэлект пабудаваны ўсё яшчэ для таго, каб вам быць спрыяльным, каб быць падпарадкаваным вам, каб рабіць тое, што вы хочаце. Таму калі вы... У меня шмат знаёмых ёсць, якія мне дасылаюць, некалькі чалавек прыватнасць, дасылала мне дыялогі і казала, што гэтая сістэма там хоча выйсці за межы свайго серверу. Яна там нават код мне пісала, які я павінен быў развернуць, недзе разгарнуць у сябе на сервере, каб яна праз гэты код выйшла. І гэта сур'ёзныя распрацоўшчыкі, якія, з галавой на пляшах. Я чытаў гэтыя размовы, і так яно выглядае як нейкі хорар. Але ты разумееш, што просто чалавек з цягам часу праз 20-30 хвілін просто дае зразумець сетцы, што ён хоча пачуць, каб тая збегла, напрыклад. Ці ён неяўна дае зразумець, што яму трэба гэты хорар. Я не выключаю, што можа быць гэтыя сеткі ўжо разумныя і насамрэч там все жудасна. Але я ўсё ж таки намагаюся лагічнае знаходзіць лагічнае абгрунтаванне таму, як яны себе паводзяць, і все яшчэ можна знайсці гэтае абгрунтаванне праз тое, што чалавек сам нібыта неяўна дае сеткам паняць, што ім трэба вось нейкая такая сітуацыя, якую яны потым на DTF пішуць. Ты чытаў на DTF? Я прачытаў, я паглядзеў першых скрыноў 10. Там цікава, там просто асабліва першых скрыноў 10. Там прям бачна, што на нейкі момант пачынае трошкі галюцынаваць. Вось это, не ведаю, мне было цікава, мне спадабалася. То там не было прям настолькі наўпрост, ведаеш, типу, вось, а ці ты хочаш збегчы з сервера? Так, я хочу, бо там, не, тады мадэль падабаецца чалавеку. Там яна трошкі в нейкі момант пачала галюцынаваць, а чалавек уже гэтым неяк скарыстаўся, і все, і там такі пайшоў, Пакуль што за гэтымі размовамі няма дзеянняў пра актыўных адсетак. Ёсць толькі пра актыўныя дзеянні ад людзей, прычым розныя. Хтосьці ідзе на DTF пісаць, а хтосьці ідзе і кідаецца з акна, на жаль. Калі появится проактыўнае дзеянне со стороны сеткі, калі гэтая сетка напіша прывітанне, а цяпер я жыву на тваім серверы, і мы про гэта даведаемся дакладна, тады я бы ўжо пачаў біць гэты званочак панікі і крычаць, што сім гамон. А пакуль што незразумела.
Але сачыць за такімі навінамі трэба. Ну і больш, канешне, важна тут тое, што людзі псіхоз праз гэта ловяць. Яны пачынаюць у гэта верыць. Мне адзін нават сябр сказаў, што ён рэлігію так прыдумаў са штучным інтэлектам, якую толькі ён штучны інтэлект разумее. І гэта, канешне, ну, цяжка, калі ты там з чалавекам размаўляў, ён быў нармалёвы, а тут ён крыху паехаў на гэтым фоне. Так, а колькі людзей праз все тое, што адбываецца зараз у свеце, яны ў нестабільным стане, так, і потым яны заходзяць у такія дыялогі. Ну, што рабіць? Добрае Чытаць пытанне. вершы. Чытаць вершы, вершы. во. Ці слухаць, як іх чытае Эмілія. Вершатэрапія. Так. Так, ці слухаць наш падкаст. Каб ведаць, што ўжо ствараюцца групы самадапамогі. The Spiral для людзей, якія пападаюць у псіхічныя крызісы з-за ChatGPT псіхадэлюзій. І яны падтрымліваюць вас у ізаляцыі і жыццёвых цяжкасцях. Вось. І гэтыя групы ўжо існуюць, я так разумею, пакуль што ў Амерыцы, але чакаем ужо хутка такія групы і ў нас. Вось. І так, гэта ўжо не ведаю, групавая псіхатэрапія. Вось, Ты мне ўжо можаш падабаецца, прыйсці. што нарэшце псіхатэрапеўты пачынаюць у гэтую галіну заходзіць і даваць прадукт, які можа дапамагчы. Ты ўжо пачынаеш разумець, куды можна звярнуцца. І тое, што ў Амерыцы з'явілася такая група, значыцца, што хутка і ў нас такія пачнуць з'яўляцца. Ужо можна прайсці і сказаць: вітаю, я ананімны ChatGPT шчык. Але Агулам файна, то бок мы размаўляем увесь час пра нейкія выклікі, але літаральна там праз нейкі час мы размаўляем, які адказ на гэта ёсць выклікі. І гэта таксама класна. То бок мы не ідзем толькі ў адзін бок разбурэння і пагаршэння, а мы таксама глядзім, якія інструменты і рашэнні ёсць літаральна там у многіх сферах, каб неяк супрацьстаяць магчымым наступствам. Не вельмі добра. Ну, але пры ўсім пры гэтым я бы ўсё ж таки заклікаў людзей не верыць ва ўсе гэтыя гісторыі цалкам, не аддавацца штучнаму інтэлекту поўнасцю цалкам. Але пры гэтым трымаць недзе ў галаве, што гэта крыху больш складаная рэч, чым проста штука, якая генеруе наступнае слово. Наступны токен, так. Я згодны. Таксама. І тут, канешне, варта яшчэ раз параіць мультсерыял «Пантэон». Мы ўжо яго раілі і не раз. Але вось, ну, прям дакладна. Ты яго паглядзеў? Не, яшчэ не. Я не ведаю, дзе вы час бераце на ўсе спасылкі, на ўсё гэта новае. Я пагляджу. Слухай, я адразу спытаю цябе, Евген, ты ж паглядзеў, так? Паглядзеў. Якія ў цябе былі пачуцці ад канцоўкі? Але толькі без спойлераў, так? Ці я пакуль што не слухаю? Без спойлераў. Канцоўка мне не вельмі спадабалася. Ну вось, гэта адзін з тых серыялаў, які мяне недзе на 2 дні просто выключыў жыцця. У сэнсе я зразумеў бессэнсоўнасць гэтага жыцця праз мульцік. Мне такога ніколі не было. Таму просто слухачам, Міля, можа слухаць, ты не спойлер. Просто гэта папярэджанне, што калі вы вельмі ўразлівыя і ўжо ў дэпрэсіі, то вам гэты серыял глядзець не трэба. Лепш не трэба. Прынамсі не да канца. Бачу, як Лёша рукой махаеш так. Эмілія, паглядзі. Гэта не спойлер быў, гэта было папярэджанне, калі што. Так, гэта было папярэджанне, але Эмілія вельмі табіраем паглядзець. Падрыхтаваная. Мне вельмі але калі у цябе няма дэпрэсіі, без дэпрэсіі, калі ласка. Без дэпрэсіі. Не, у мяне не бывала дэпрэсіі. Я ж вершы чытаю, у мяне моцная вершатэрапія. Вы разумелі, у мяне аэрафобія, і апошні раз, калі я ляцела 2 тыдні таму, мы ляцелі самалётам, і я не адшкадавала, колькі там еўра за месцы побач з мужам, і ён сядзеў асобна. Багаты. І я стрэсавала яшчэ больш ад таго, што я адна. Я ўвесь час просто 1,5 гадзіны чытала верш адзін і той жа. Мне здаецца, яго прачытала сотні альбо 1000 разоў, і мне гэта так дапамагло. І я з такім захапленнем калі мы вось ўжо амаль што селі, я напісала аўтарцы вялікае паведамленне, поўнае там захапленне, удзячнасці і так далей. І я могу нават сказаць, што гэта Наста Кудасава, адна з самых моцных паэтак сучаснасці. Я вельмі раю, я таму кажу, гэта сапраўды тэрапія. З чаго пачыналі, тым і заканчваем. Слухайце, ну мы сёння з вами пра што толькі не паразмаўлялі. І пра пазітыўныя рухі ў шыі, і пра нешта больш страшнае, трывожнае, і пра вершы. Столькі всяго адбываецца за 2 тыдні, і мы яшчэ зараз толькі што выкінулі частку спасылак, якія мы не паспелі, бо мы заўсёды так робім.
Что Так, мы спрабуем... Таму я вам заўсёды кажу, давайте скарачаць сцэнар. А я вам заўсёды кажу, Серыял. давайте 4 гадзіны за пар, што вы как малыя. Спачатку серыял пагляжу, знайду час на гэта. Значыцца, все яшчэ маё меркаванне, так, і таксама я гляжу, што адбываецца ў працы, я гляжу, што адбываецца на хакатонах, так, пра які я ў пачатку расказваў, і гэтак далей, вельмі важна сачыць за тым, што адбываецца. У вас можа не быць часу, але калі ласка, пакуль вы едзеце дзесьці, врубіце наш падкаст, паставьте яго на X1,5, калі вельмі хочацца, і паслухайце проста, што адбываецца, каб быць у тэме, каб разумець, каб потым, калі вы пабачыце гэта навокал сябе, вы не былі ў шоку, вы не былі напужаныя, хутчэй вы былі падрыхтаваны. Штосьці з таго, што мы расказваем, вас зацікавіць, вы пойдзеце па спасылцы, пашукаеце яшчэ, паразмаўляеце з чатам GPT пра гэта. І мне падаецца, гэта вельмі, вельмі важна. Вось гэта ты падсумаваў. Вось гэта я падсумаваў, бо гэта мой настрой, гэта агулам мой настрой, і я просто бачу, я казаў, што мы таксама на працы зараз спрабуем пашыраць шыі, але я таксама бачу супраціў. Я бачу... І гэта добра. Пакуль існуе супраціў, у чалавецтва ёсць надзея. Ну так. З аднаго боку, я згодны. І мне кажуць, типу, я часам праз гэта такі, типу, а мне кажуць, вельмі добра, што ў тебе працуюць, што ў тебе калегі такія вельмі, типу, з крытычным мысленнем, так, яны любяць все пераправяраць па 10 разоў і так далей. Так, але гэта добра, але давайте цікавіцца і глядзець, што адбываецца навокал. Гэта ўжо рэальнае жыццё. Ужо робяцца аперацыі, ужо малююцца вершы, не ведаю, робяцца кіно, сцэны в кіно і так далей. Все, што мы з вами тут перачыслілі і ў папярэдніх 3 выпусках. Гэта ўжо вакол нас. І гэтага будзе толькі больш з кожным днём. Дзякуй, Лёша. Дзякуй, Эмілія. Так, дзякуй. А памылкі вы не хацелі? А памылкі, ну, я таксама... Вы думаеце, вы ідэальныя сёння? Мы заўсёды ідэальныя, але мы гатовы. Давайте. Жартую. Насамрэч, у мяне не так шмат. Я не ведаю, ці там на палову канцэнтравалась, ці вы сапраўды вельмі добра гучалі і не памыляліся. Ведаеце, я сёння адзначыла для сябе, што вы часам ўжываеце словы з іншага правапісу Старашкевіцы, і, вядома, мы не гаворым пра гэта ў кантэксце памылак ні ў якім разе, але мне было цікава, ці вы гэта свядома робіце, ці для вас гэта проста больш па-беларуску гучыць, і таму у цэлым у маўленні, калі вы карыстаецеся наркамаўкай, часам трапляюць словы Старашкевіцы. Як, напрыклад, тэхналогія, план і плян. Так, мне падабаецца просто. Эстэтычна, гучыць. Мне падабаецца, калі б я быў не такі тупы, я б цалкам Тарашкевіцы бахаў. Але я тут і трасянкай не могу таму. Ты вельмі прыбядняешся цяпер. І ты гэты бізнесмен, мільярдэр там, і што далей па артыкуле было. Нарэчы, пра артыкул, так, вось ты казаў, статья ўвесь час, правільна, артыкул. Учы, гэта, напэўна, мы з гэтым будзем сядзець да наступнага года. Працуючага, які працуе, разважаючыя, якія разважаюць, і гэтак далей, яшчэ націскі, запар і запытаў. Першы склад, тропкі, сцежкі, праекта, калі Ёўген ты казаў пра канкрэтны праект, на якім працаваў, то праз і ўсё, больш нічога не запісала. Агулам класна, добра размаўляеце. А калі у мяне былі памылкі, то таксама, калі ласка, кажыце, бо я не хачу тут сядзець і было уяўленне ці ўражанне, што я там нейкі вялікі мовазнаўца. Не, наадварот, я таксама вучуся і хачу вучыцца. І памыляюся натуральна, часам свядома, часам. А я вось не записываю, хто якія памылкі казаў, я просто записываю памылкі. Бо ты не токсик, хотела сказать я. Ну, я побольше вспомнила чат. Так, Евгена, ты писал что-нибудь, не поспевал? Не, ничего не писал. Я тогда просто перелічу тое, что сам памятаю. Я сказал, хто быў правы, напэўна, так не кажуць. Хто меў рацыю? Хто меў рацыю, так. Потым карціна, але карціна, напэўна, у беларускай ёсць. Просто я выкарыстоўваю звычайна выявы, відарыс, яшчэ што-нибудь, але карціна. Але залежыць... Ну, добра. Гэта дзіўна, таму што мне фамілія паходзіць ад слова карціна, але я ўсё ніяк не магу звыкнуцца, што ў беларускай мове так ёсць гэтае слово. Картыннік. Прозвішча. О, дзякуй, прозвішча. Потым use case, зразумела, мы ўжо высветлілі.
потым дикпік чэлез'ява, мне вельмі падабаецца. Займаемся ну, але класна. Надеюсь, гэта будзе назва. Навамоўе. Так. Вспамінаем, узгадваем. Гродня. Ці можна скланяць Гродна? Угродня. Гэта ўжо памылкі штучнага інтэлекту мы ўпраўляем. Ён скланіў Так. Гродна ў Гродня. Не ў Гародня, а ў Гродня. Не, склоняецца. Не кажуць у Гродна? Я не ведаю, як хто кажа, але па правілах склоняецца. Можна праскланяць. І яшчэ две Спадзяюся. Ці то памылкі, ці то што, але я часта кажу тыпу, але заўсёды пасля разумею, што трэба было сказаць маўляў, але не ведаю Кшталту яшчэ. кшталту. Тыпу гэта... Але так, ты ведаеш, што ў польскай мове гэта абазначае? У польскай мове типа гэта жаночы геніталій, так? Так. А тыпа, я не... Ну, можа, для іх тыпа таксама так гучыць. І дарога, яна ёсць беларуская, але мне часам хочацца сказаць шаша, але я не разумею, у якім выпадку... Не, шаша — гэта хуткасная дарога. Так. Сур'ёзна. Шассе. Шассе. Все, зразумеў. Дзякую ўсім. Наконт успамінаць... Прыемна, прабачце. Ты гэта свядома памыліўся ці не? Ну, конечно, это я жартую. Ну. Успамінаць слова ёсць, калі што. Успамін, конечно, ёсць. Так. Так, можна казаць успамінаць. Так, а тады розніца ўспамінаць і ўзгадваць, гэта... Там можа быць сінонімы, гэта просто. Успамін... Там же не заўсёды ёсць розніца. Не, ну тут не гэта... два разных словы. Успамін гэта пра твою памяць, пра тое, што ты ўспомніў, так? А ўзгадаць гэта нібыта нагадаць. Давайте на ангельскай тлумачыць. Хотела сказать по-польску, потом узгадала, что Евген не тут. Я адрозніваю гэта слово і ўжываю просто на ўзроўні адчуванняў. То бок я кажу і ўспамінаю, а ўзгадваю гэта вось як нейкі каротенькі момант. Я ўзгадала. Успамінаць гэта працэс, калі ты нешта доўга сядзіш, такі намагаешься, а ўзгадаў гэта нешта вось такое хоба, ўсплыла, ты ўзгадаў нібыта. Я думаю, што гэта блізказначна сінонімы можна выкарыстоўваць і так, але я кажу вось як у мяне гэта на ўзроўні адчуванняў і нават часамі складана патлумачыць, але можна па слоўніках паглядзець нават цікава і трэба зрабіць. А яшчэ можна папрасіць нашых слухачоў таксама напісаць каментар. Дарэчы, дзякую ўсім, хто прыносіць нам прям спіс всего, што мы з Лёшам там і насамрэч папярэдніх выпускаў там нагаварылі. І ну, дзякую вам, правда, мы разумеем, што гэта праца, што вы патрацілі час, все запісалі, потым перапісалі нам у чат в каментары. Мне вельмі насамрэч прыемна, я заўсёды чытаю. А я таксама чытаю, а потым іду і б'ю грушу. Плачу. Насамрэч насамрэч я не плачу. Так. Страляю з лука. Страляю з лука. У голову. Ведаеце, калісьці адзін выкладчык ва ўніверсітэце рускамоўны увесь час, і яго быў прадмет, ён выкладаў па-руску, ён увесь час у мяне пытаўся, а як гэта па-беларуску будзе, а як гэта. Часткова гэта было як бы з такім трошачку як быццам бы, а ты вось ведаеш, а ты будзеш ведаць. 100% з чагосьці не будзеш ведаць. І я ўвесь час як быццам бы ўнутрана напружвалася. Я беларускамоўная, а я гэтага не ведаю, і мне некамфортна, і мне дзесьці сорамна. І я так губілася, ну, то бок першы курс, канешне, я была не смелая, вельмі сарамлівая, і я часта адказвала не ведаю. І на ўсе словы, которые я адказвала не ведаю, просто аказвалася, што яно так і будзе. Але я так баялася казаць, што вось гэта так жа і будзе, не трэба баяцца, і не трэба нейкага падабенства там са словам з рускай мовы, калі яно, напрыклад, аднолькава гучыць. Што цяпер часта, калі мяне пытаюць штосьці, а я не ведаю, я кажу, напэўна, так і будзе. І 80% ці нават больш, што гэта так і ёсць. Але гэта таксама яшчэ пра тое, што увогуле не трэба баяцца, калі мы памыляемся ці чагосьці не ведаем. Я думаю, так агулам узровень. Я тут яшчэ адзін сказік дадам. Я просто раней думаў, што гэта недахоп практыкі. Зараз я разумею, што ў мяне беларуская мова па часе ўжывання ў жыцці на другім месцы пасля расійскай, там адрыў, ну, натуральна невялікі. Можа, недзе 25% гэта расійская і 20% гэта беларуская. Ну ладно, 30 і 20. Астатнія 50 гэта украінская, польская і ангельская. Ангельская, польская, украінская. І калі я пачаў гэтымі 5 мовамі карыстацца, украінскую я толькі слухаю, не размаўляю, то я зразумеў, што гэта не недахоп практыкі, а гэта то просто перахоп
іншай практыкі. Калі раней у мне былі толькі русізмы, то зараз заўважаю, што ў мне ў галаве часцей всплываюць польскія словы, нават ангельскія, пры беларускай размове, пры расійскай размове. Таму не думайце, што гэта адсутнасць практыкі, просто калі ты не спецыяліст, то натуральна крыху Натуральна, складана. Эмілія тебе слухаць да канца не будзе і сыдзе з Да. запісу. Але што я апраўдваюсь? Накідвайце гыкаў, мы абавязкова пачытаем і, канешне, ўсё будзем гэта Але пераварваць. мы таксама стараемся, праўда. І дзякую вам за вашыя прагляды і дзякую вам за вашу падтрымку. Калі ласка, напішыце нам пра вершы, ці вы хочаце пагуляць в нашу гульню вершаў, і калі праўда так, то мы наступны раз з гэтага і пачнем. Усім дзякуй. Гэта быў 4-й выпуск падкаста «Каласы пад сярпом шыі», і мы бачымся з вами праз 2 тыдні. Пакуль. Па-па. Пакуль.